Вітаем вас, сябры. Нядзеля 21 чэрвеня, 9 ўжо ранку ў Беларусі. Традыцыйна з вами летняя раніца з Белсатам. Ну і мы, Валера Руселік. І шыкоўная Настасья Суханосік. Сёння мы абмяркуем з экспертамі, ці паслухаецца Лукашенка папярэджанне Зеленска і адвядзе лакатары ад украінскай мяжы. Падкажам, як шкалярам выкруціцца ад удзелу ў заўтрашніх афіцыёзных акцыях з нагоды пачатку вайны. Дапаможам абітурыентам выбраць перспектыўную спецыяльнасць, дзе ж пасля вучобы будуць плаціць добры заробак. Ды пакажам сапраўды дзейснае практыкаванне ад боляў спіны. У нас йога па-беларуску. Ну а спачатку давайте пытанне дня. Якое вашае галоўнае падарожжа гэтага лета? Ну куды вы поедете? У Беларусі, а можа, магчыма, нават і за мяжою. А можа, вы наведаеце, не ведаю, будете бавіць час на агародзе, або поедете на нейкі фестываль, ну, музычны, напрыклад. У цябе як, Настасья? У мяне ў планах абавязкова фестываль тутака і абавязкова поеду яшчэ на возера. Ух, чакаю гэты час. А вы пішыце адказы ў каментарах пад трансляцыяй на канале Белсат Лайф. А таксама не забывайте поставіць падабайку, напісаць каментар. Мы ўсё чытаем і будзем тут абмяркоўваць. Ну што ж, да першай тэмы амаль 90 тысячаў выпускнікоў 9-11 класаў рыхтуюцца працягваць навучанне ва ўніверсітэтах і тэхнікумах. І праз 4, 5, 7 гадоў яны выйдуць на рынок працы. Аднак галоўнае пытанне не як дыплом атрымаць, а як пасля дыплому не застацца без працы. А пакуль дапаможнік для абітурыентаў ад раніцы з Белсатам. Мы прааналізавалі ўсе новыя прапановы беларускіх вучэльняў і высветлілі, на якія спецыяльнасці робіць стаўку сама дзяржава. За што будуць плаціць праз 5, 10, 15 гадоў. Паглядзім. Уступная кампанія ў Беларусі – гэта не проста клопаты абітурыентаў, а рэальны план дзяржавы на бліжэйшыя гады. Бюракратычная сістэма адукацыі вельмі інертная. І калі ў ВНУ ці каледжах раптам адкрываюць новыя кафедры, гэта азначае адно – пад іх ужо выдзеленыя бюджэты, а краіну рыхтуюць да канкрэтных выклікаў. Навіны гэтага года выразна паказваюць 3 галоўныя трэнды. Першы – татальная інтэграцыя штучнага інтэлекту. Курсы з'явіліся нават на факультэтах перакваліфікацыі. Ва ўніверсітэце культуры і знакамітым каледжы Глебава. У Градзенскім універсітэце інтэлект будуць укараняць у біятэхналогіі і генетыку. Паралельна дзяржава ўзмацняе лічбавы кантроль. Акадэмія МУЗ супольна з БДУІР пашырае падрыхтоўку спецыялістаў па лічбавай крыміналістыцы, расследаваннях у сеціве і аналізе электронных доказаў. Другі кірунак цывільны. У медыцынскіх ВНУ і каледжах масава пашыраюць аддзяленні медрэабілітацыі і медмасажу. Гэта прамы адказ на старэнне насельніцтва і рост колькасці людзей, якім патрабуецца аднаўленне. У сваю чаргу тэхнічны ВНУ павялічваюць кампанент мікраэлектронікі. Так улады спрабуюць закрыць дзіркі ад заходніх санкцый і выканаць сумесныя ваенныя замовы з Расіяй. Але самы трывожны тренд вайсковы. Па новых спецыяльнасцях вымалёўваецца культ дронаў. Ва ўсіх цывільных ВНУ з вайсковай кафедрай уводзіцца праграмаванне і эксплуатацыя беспілотнікаў. У вайсковай акадэміі стварылі цэлую кафедру баявога прымянення беспілотнай авіяцыі. У інстытуце памежнай службы пляцоўку для аператараў, а ў тэхнікумах будуць вучыць зборцы блокаў для БПЛА. Таксама дзяржава чакае удараў па інфраструктуры. На гэта паказвае пашырэнне спецыяльнасці папярэджання і ліквідацыя катастроф. І самае галоўнае, у вайсковай акадэміі з'явілася арганізацыйна-мабілізацыйная работа. Краіну відавочна рыхтуюць да хуткай мабілізацыі. Звыш высокачастотныя сістэмы, радыёлакацыя і спадарожнікі ў БДУІР, лічбавыя дэтэктывы ў МУЗ. Беларусь праз свае навучальныя праграмы фактычна зацвердзіла мілітарызацыю і курс на закрытую, тэхналагічную і кантралюемую дзяржаву. І гэтыя тренды застануцца з намі надоўга. Ну што ж, у нас у студыі Юрый Рававы, спецыяліст міжнароднага аддзелу незалежна прафсаюзу «Салідарнасць», прадстаўнік рабочага руху. Юрый, вітаем. Вітаю, Валер, вітаю, Наста. Слухай, ну вось прааналізавалі. Вось гэтыя новыя прапановы вучэльняў. Што ў нас атрымліваецца? Дроны, радыёвыведка, пераадольванне тэхнагенных катастрофаў, мабілізацыя. Вот это што, Беларусь праз 5 гадоў што, да вайны рыхтуецца? Што гэта? Як гэта патлумачыць? Ну, новыя выклікі патрабуюць новых спецыяльнасцяў, так менавіта і лічаць. Таму і набіраюць маладзёнаў больш на такія павязаныя на татальны кантроль спецыяльнасцей, павязаныя з ваенпрамам.
Але, канешне, гэта не ўсё. Людям патрэбныя і лекары, і вучителі все патрэбныя, але прырост, канешне, такі значны, і заахвочваюць маладых людзей, пашыраюць праграмы такого мэтавага накіравання мэтавых дамоваў з прадпрыемствамі, што, дарэчы, вельмі кабальная такая сістэма, таму што можа людзі ўжо ведаюць пра тое, што лекараў прымушаюць працаваць на месцы, недзе там каўгасе, куды іх накіруюць шмат гадоў, але гэтую навінку з мэтавым накіраваннем, канешне, пачалі пашыраць, каб замацаваць людзей не на 2 года, там, на звыклы час размеркавання, а на гадоў гэтак 5. Гарантаваць, што этот чалавек аддасць Беларусі, Лукашэнкі, тое, што напазычаў за час навучання. І можна сказаць тады, што калі вось гэтыя вайсковыя спецыялізацыі, то іх-то ўжо дакладна таксама замацуюць у гэтую кабалу. 5-10 гадоў трэба рыхтавацца, што хлопцы, дзяўчаты, вы будзеце вось на гэтых прадпрыемствах і сидзець. Так, Валер, гэта добры момант, каб папярэдзіць бацькоў, што гэтай спецыяльнасці гэта не толькі гарантаванае месца працы, гэта яшчэ 100% шанец на тое, што ваше дзіцё апынецца пад прыстальнай лупай КДБ, што яго могуць спрабаваць вербаваць, што ён атрымае забарону на выезд з краіны. Акрамя гэтага, псіхічны стан людзей, якія працуюць пад кіраўніцтвам былых вайсковых, былых КДБшнікаў, не можна назваць нармальным, і людзі выпальваюцца і пападаюць у дэпрэсіі, таму калі ласка, бацькі, паберажыце сваіх дзяцей і 5 разоў падумайце, ці варты таго гэта мэтавае накіраванне і так званае гарантаванае працаўладкаванне пасля навучання. А вось на твою думку, праз 10 год так паспрабуем памарыць, паглядзець, якія прафесіі, аднак ж такі будуць больш запатрабаваныя ў Беларусі? Вот куды бацькам лепей накіраваць? Адпраўляць. Мне падаецца, з таго, што я бачу, вельмі запатрабаваным будуць прафесіі, якія знаходзяцца на сутыке валодання нейкімі ведамі у тым і пра штучны інтэлект, але з фізічнай працай на месцах, дзе роботы не да канца змогуць замяніць людзей. Конечно, гэта такі футурызм. Чалавеку патрэбен чалавек. І самае такое, што можна на сённяшні дзень, мне падаецца, зрабіць добрага, атрымаць адукацыю, якая павязана з людзьмі, і якая, па-першае, будзе развіваць твае навыкі ў розных накірунках, бо свет зменьваецца так хутка, што дакладна даць прагнозу даць ніхто не можа, што і як будзе праз 10 гадоў. Это азначае, што культура, напрыклад, педагогі, напрыклад, магчыма, медыкі, все-таки. Вот калі па спецыялізацыях больш канкрэтызаваць, то куды варта? У медыкаў, у педагогаў заўсёды будзе праца, дзеці будуць нараджацца, хоць іх не так шмат нараджаецца ў Беларусі, як хацелася б. Але справа яшчэ ў нейкіх сваіх амбіцыях і у тым, да чаго ты больш здольны. Конечно, у медыка заўсёды будзе праца, але шмат хто азіраецца на заробкі медыкаў, на тыя ўмовы, якія чакаюць медыкаў пасля гэтага размеркавання. І тут шкада, але многа каго гэта пабуджае змяніць накірунак і пайсці куды-небудзь у прамысловасці, свае веды, там, хіміі, біялогіі, адправіць больш такое русла, больш аплачваемае. Так. Слухай, а што вот наконт вакансій? У нас вакансіяў, насамрэч, больш, чым чакаецца зараз абітурыенту. Выходзь, працуй, праца, як ты кажаш, заўсёды будзе у любога чалавека. Тут і робатаў шукаюць, і мігрантаў клічуць. Сваім-то, напэўна, заўсёды будзе праца. Чаму людзі ўсё-такі не ідуць?
Людзі не ідуць, Адкуль гэты брак? вакансіі, ну, якасць гэтых вакансій такая кепская, што ўжо нават дзяржава сама заахвочвае гэтыя вакансіі закрываць, выдаліць іх альбо змяніць умовы тым самым дзяржпрадпрыемствам, калі не могуць туды набраць людзей па паўгады, бо вось гэтая там лічба ў 200 000 вакансій, і якая там, напэўна, магла расці і расці, яна, конечно, не задавальняе кіраўніцтва краіны, і будуць гэтыя вакансіі хаваць. Ну, ніхто не хоча пайці і працаваць за 700 рублёў, атрымаўшы вышэйшую адукацыю, альбо нават сярэднюю спецыяльную адукацыю. Таму, канешне, ну, стаўка на вось гэтае мэтавае накіраванне, мэтавыя дамовы з заводамі, ну, асаблівасці з ваенпромам, гэта такая навінка добрая гэтай кампаніі абітурыентаў, больш куды прафесіі чакаюць людзей на гэтай спецыяльнасці. Там можна зарабіць грошы. І, канешне, і Лукашенка, і ўсе панімаюць, што трэба нешта змяніць, але робяць гэта такім чынам, ну, як умеюць. Ну, слухай, ну вось закрыць вакансіі. Ты закрываеш вакансію, я разумею, паляпшаецца лічба, статыстыка. У нас няма столькі вакансій і так далей. Но патрэба-то ў людзях, она ж застаецца. Ці як? Патрэба ў людзях застаецца. Мы закрылі вакансію лекараў. Нам што, больш не патрэбныя лекары, ці як? Ну, у лекара ёсць, там, акрамя 10-12 гадзін, ёсць 24 гадзіны ў сотнях. Можна і не спаць. Ну, менавіта хіба такой логікай карыстаюцца. Што, дарэчы, ўжо такая пашыраная практыка, што медыкі, не працуючыя на две стаўкі, гэта медыкі, якія не зарабляюць нічога і не могуць утрымацца ў Беларусі. Дарэчы, добрую працу год ці два таму зрабілі медыкі, аб'яднаныя тут по прафесійнаму прызнаку, і распавялі пра эксплуатацыю, зрабілі добрыя статыстычныя даныя, забралі, каб паказаць маштаб гэтай эксплуатацыі медыкаў, які насамрэч ужо на мяжы з прымусовай працы. Ну, слухай, про то, что як медики живут, мы недавно чули з офіційних трибунаў, что там все классно, непотребные хто там за мяжою, толькі максимум приходится там смецці выкидывать, непотребные гэтыя лекары, мы все гэта чули. Калі браць іншыя галіны, там прамысловасці, нафтаперапрацоўчую, горадня Азот узяць, дзе ты працаваў, як там сказваецца, і ці ёсць ввогуле недахоп спецыялістаў, і калі ёсць, на чым гэта як адбіваецца? Ну, ёсць недахоп. Недахоп расце. Можа, у параўнанні там з 24-м годам сітуацыя стабілізавалася, і мы маем стабільны недахоп людзей. Шкада, гэта не адбіваецца ніякім чынам на заробках людзей, якія выконваюць працу за сябе і за таго парня. Але, ну, зайсці там, напрыклад, на горадня Азот, на любое іншае прамысловае прадпрыемства бачна, што слесары, зваршчыкі, людзі, якія працуюць рукамі, станачнікі, токары, вельмі запатрабаваныя, іх няма, таму што зноў-такі сектар грамадзянскі уступае ў канкурэнцыю з вайсковым сектарам, і шкада, але гэты тренд перакідваецца з Расіі на Беларусь, таму што адзіны рынак працы, і шмат хто з усходніх абласцёў глядзіць на вакансіі па $2000 у Расіі і глядзіць на свой станок, дзе ён працуе за 400 і думае, ну, можа, і варта з'ездзіць. І шкада, але едуць. І такім чынам кадры патрэбныя грамадзянам у іх звыклым жыцці, якія тачылі дэталі для справаў цывільных, перакідваюцца і працуюць на абаронку, таму што там шалёныя грошы, і калі не знаходзяць сабе месца там на МЗКТ, на МАЗе, дзе-небудзь, дзе ёсць вайсковыя заказы, ну, едуць у Расію, шкада. Ну, а калі вось ужо закранулі вы тэму грошай, ну, вельмі цікава, не ведаю, як табе, Валер, мне вельмі цікава. А якія ўсё ж такі цяпер на дадзены момант заробкі вось у гэтых галінах, якія
у нейкі момант лічыліся такімі багатымі там у нафтахіміі, у калійнай галіне. Якія заробкі? На тым жа азоце. Ну. Пайдзі раней працаваць. Ну, Багаты напрыклад, чалавек. вось я, калі б я ў гэтым годзе скончыў хіміка-тэхналагічны коледж, тэхналагічны коледж, які зараз там называецца ў горадні, і пайшоў па сваёй спецыяльнасці хімічная тэхналогія неарганічных рэчавінаў, працаваць на горадні азот, ну, я б атрымаў заробак у 1500 рублёў, атрымаў бы змены 12-гадзінныя, начныя змены, і шкада, але так вымыла кадры, а сістэма не перабудавалася і заробкі значна не растуць. Шмат чаго залежыць ад стажу, як доўга ты там працуеш. І, конечно, маладыя людзі, якія прыходзяць адпрацаваць свае 2 гады, і яшчэ не пабачыўшы там хоць бы прыросту на 100, на 200 рублёў, атрымаўшы толькі разряд і з заробку 800 рублей, там, ученіческіх перашыўшы на 1,5, разумеюць, што ага, так это можа працягвацца, і так я буду жыць. І гэта, конечно, не задавальняе. І зыходзяць. І гэта такі тренд, які не толькі на горадні азот, а і на іншых галінах і нафтаперапрацоўкі, і на Беларусь-Калі, і паўсюль. Маладыя сыходзяць хутчэй. Сярэдні час чалавека, які прыходзіць працаваць, і вымушаны 2 гады, прынамсі, працаваць, скарачаецца значна. Вялікая колькасць людзей адразу чакаюць гэтага 2-летняга тэрміну і сыходзяць шукаць сябе недзе ў іншых сферах, у іншых прадпрыемствах. Юрый, на жаль, у нас час як бы абмежаваны. Важнае, можа, галоўнае пытанне. Все-таки мы ведаем, што часам нават звольніцца бывае цяжэй, калі там кантракт, калі яшчэ там нейкія абмежаванні, чым уладкавацца на працу. Вось ці сёння можна атрымаць працаўнікам у Беларусі нейкую кансультацыю? Раней былі незалежныя прафзвязы. Можна было пайсці туды, там все атрымаць. Як сёння? Гэта толькі інтэрнэт? Як? Ёсць магчымасць, магу параіць, калі ёсць пытанні наогул па працы, звяртацца да нашых партнёраў, і там з арганізацыі «Салідарнасць», якая арганізаваная былымі прафсаюзнікамі, і шкада, але вымушана працаваць з эміграцыі, і звяртацца да іх да чат-бот, знайсці іх «Салідарнасць». І ёсць там выдатныя спецыялісты, у тым ліку Леонід Судаленко, чалавек, які дзесяцігоддзі прапрацаваў у прафсаюзах, хадзіў з людзьмі ў суды, можа вам аказаць бясплатную кансультацыю і дапамагчы. Але так, Валер, тое, што вы сказалі про тое, што звольніцца цяжка, ну, звольніцца з калгаса зараз, ну, нереальна, асабліва летам. І гэта вялікае пытанне парушэння стандартаў у Беларусі, стандартаў міжнароднай арганізацыі працы. Ой, Юрий, иногда не до стандартаў. Як кажуць. Дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. Спадарства, а ўсе адрасы падказваюць калегі, што яны будуць у нас таксама змешчаныя. Пабачыце, абавязкова звяртайцеся. У нас з намі быў Юрый Рававы, прадстаўнік беларускіх прафсаюзаў, здаровага чалавека. Дзякуй вам вялікі, Юрый, за размову. Дзякуй, Наста, дзякуй, Валер. Дзякуй. Ну, а што? А мы ідзем... Пайшлі? Трэба ўжо і прайсціся. Ідзем да Ярослава. Ярославе. Добрай раніцы, калегі, калі ласка. Вось і наш Ярык. Ну што, цэлы тыдзень збіраў ты там каментары. Я бачыў некаторыя відэа. Будзе моцна. Вот. Ну давай, што там у нас? Добра, пагналі. Ведаеце, першы такі момант пра тое, як ўсё ж такі лёгка беларусаў здзівіць. Зараз ідзе чэмпіянат свету, і калі чытаць беларускі трэц, становіцца зразумелым, які матч на дадзены момант стаў самым клёвым у нашай краіне. Гэта матч Францыя-Сенегал, вы ведаеце чаму? Но. Ну-ка. Яго каментавалі па-беларуску. О! Вось, калі ласка, пакажыце трэц. Шмат было такіх. І ведаеце, вось гэта відавочнае становішча па-за гульнёй, вольная прастора, асаблівая небяспека, паўабаронца, як жа смачна гучыць, асалода для вушэй. Всё так. І адразу ведаем, за каго заўзеюць беларусы. За тых, каго каментуюць па-беларуску. Канешне, шмат аб чым кажа, калі вось беларускамоўны каментар, гэта падзея у Беларусі. Падаецца, ўсё, што б не каментавалі па-беларуску, гэта ўсё адразу на 100% вышэй успрымаецца. Ведаеце, зараз розныя страшныя рэчы адбываюцца ва ўсім свеце.
свеце, і ў такія часы асабліва клёва чытаць розныя навінавыя паблікі, якія працуюць у Беларусі. Зараз паглядзім рэлс, які запусціў аккаунт Аршанка Бай у сваім інстаграме. Вось калі іх запусціць відэа, а я пачытаю описание до этого видоса. В редакцию обратилась жительница города Барани Любовь Исакович. Она рассказала, что скамейка на остановке поликлиника номер 3 в Орше очень высокая, на нее невозможно присесть. Мы съездили и проверили, так ли это. И действительно, человеку со средним ростом на нее хоть со стремянкой залезай. Надеемся, коммунальные службы обратят внимание на эту проблему и помогут ее решить. Что думаем про гэта? Гэта, ведаеце, такое... Это расследование, якіх мы не заслужили. Хотя мне падыходзіць, мне пасуе такі там, ведаеце, формат. там такі лор, што яны пасля выложылі яшчэ адзін рылс, бо напісалі, што ёсць яшчэ адна скамейка, якая занадта нізкая, і яны таксама паехалі правяраць. Вся краіна жыве. Мусіць быць баланс. Такая вось урбаністыка у маёй роднай і любімай Воршы. Урбаністыка жыве, да? А зараз мы паглядзім з вами яшчэ адзін відос. Гэта кароткаметражка ў стылі арт-хаус, дзе раскрываецца, што сапраўды бесіць людзей больш за ўсё. Калі ласка, увага на экран. Самокат, который стоит с вчерашнего дня посреди дороги, кто ответит за нарушение закона? Это ответчик. Нарушая права пешеходов, он стоит на самой дороге. Ну, это расстрел. Это расстрел праз павешанне. І тут же комент под гэтым відосам. Нецярпілы бдят. О, Ну, слухайте, так это ж насамрэч не вельмі прыемна. Ну так, Абыходзіць. бачыце, заўважаюцца беларусы, змагаюцца з вось так і праблемамі. пачынаецца народная хваля абурэння. Яшчэ адна цікавостка, якую заўважыў, таму давайте перанясемся зараз у Гомель на хвіліночку. Глядзім відос. На остановке универмаг Гомель. Гомельчане знают чудесную остановку. Вот. И смотрю плакат. Пишет: «Я люблю Гомель, город над Сожем». Вот. Кто-нибудь знает, где находится эта набережная? Ребята, этот плакат делали не гомельчане. Потому что это не наш дворец. Я думаю, а вы как думаете? Гэта штучны інтэлект, так? Ну, калі Зробленае? попросілі чат GPT зрабіць вось гэтую афішу, да, за Ну, я як гарадзенец як бы не заўважыў бы. Ну, можа быць, але ведаеце, там у каментарах падзяліліся людзі. Першыя, былі такі два буйныя лагеры. Першая кажа, што гэта горад Ярослаўль. І там сапраўды ёсць такая набережная. Іншая сцвярджаюць, што сапраўды ёсць такое месца, просто фото старое, там месца ўжо інакш выглядае. Але ёсць яшчэ і трэція, якія пішуць: а могло бы быть так и даже лучше, это про фото на плакате, если бы все налоги оставались в Гомельской области. О, Так. тут з падтэкстам. От зажылі б тады У таяка. каментарах, калі вы з Гомеля, ці сапраўды ёсць там такая набережная, ці гэта сапраўды такая памылка адбылася. Ну і давайте яшчэ адзін відосик. На гэты раз ужо з Брэста. Вось там усталявалі вось гэта. Бачылі. Гэта назвалі малой архітэктурнай формай аб захаванні гістарычнай памяці. Ведаеце, мне тут нават не хочацца даваць нейкіх ацэнак. Я просто хацеў бы пачытаць каментары, якія я пабачыў у трэці таксама. Это же надо сделать такую, после которой нужно оправдываться всей Беларусью. Я в шоке. Подготовка к 22 числу и Дню независимости колоссальная. Видимо, высокие чины приедут. И опошние такие: ну ладно бы это было красиво и к месту. Выглядит по-уродски. Один из самых важных моментов конца кровопролития сделали как будто из дешевого пластика. Ну, там сапраўды ты... А это там ёсць пластик і гіпс, і гэта рабіла баранавіцкая корпорация Декора, компания. Это я вот читал про вот гэта уродство, конечно. Адныя жахі. Гэта яшчэ прыстойныя каментары. Дзесьці бачыла каментар, што спадзяюся, пасля 22-го прыбяруць. Спадзяемся, што прыбяруць. Так. Пішэце, спадарства. Ярослав все читае, яшчэ прыйдзе до нас. Ярославе пакуль што дзякуй. Ну а сёння уначы купальня. Беларусы будуць шукаць першую папараць кветку ў гэтым годзе, першую, але не апошнюю. Купалі прыйдзе яшчэ ў ноч 6 на 7 ліпеня, ну, як у Беларусі. 2 купалі, там 2 калядаў, 2 новыя гады, ну, все гэтак далей всяго па 2 і у дадзеным выпадку дзякуючы розным календарам, юліянскаму і грыгарыянскаму. А некаторыя беларусы купалле ўжо адзначылі, ну, паводле працоўнага календара. У першую ж ноч
выходнага. Глядзіце, якая была прыгажосць. Ой, рано на Івана ночувала в чистім полі. Ой, рано на Івана, ой, рано на Івана, ой, рано на Івана, як остала, де вбачила. Ой, рано на Івана, ой, рано на Івана. Слила копалка добром теплом, слила копалка добром теплом. Слава копалке пяем, пяем, слава копалке пяем, пяем. Божухна, ну якая ж прыгажосць. А ў нас ужо ў гасцях экспертка па традыцыйных рамёствах Ірына Новік. Іра, як ты рыхтуешся да свята? Распавядай. Ой, я рыхтуюся ажно пыл курыць, я так рыхтуюся да святаў, таму што, ну вось вяночкі вам ужо паказалі, пра папараць кветку ўсе ведаюць, але ж ёсць яшчэ шмат розных прыкметаў і традыцый, пра которые чамусьці забываюць. І вы зараз я вам раскажу пра купальскага дзядка, которага можна сустрэць менавіта ў гэтую шыкоўную чароўную ноч на купала. Ну так вось, а што трэба ўзяць з сабою на гэтую ноч? Ты не загадаешся, але я тебе падкажу адразу. Казвай. Абрус. Трэба Маем. ўзяць абрус, таму што калі ты ўночы ідзеш па лесе, можаш сустрэць такога дзядка. Гэта добры дух купальня. Ён такі маленькі, крывенькі, ходзіць і ўночы збірае кветкі. Ты яго ні з кім не зблытаеш, астатнія старыя ўжо спяць. Ну так вось, калі толькі ты ўбачыла гэтага старога дзядка ў лесе, трэба дастаць абрус, не ведаю адкуль, з кішэні, дастаць абрус і перад гэтым дзядком пасцяліць. Перад ім. Перад ім, так. Окей. І гэты дзядок, калі ўбачыць, то ён табе таемна кіне кветачку некую купальскую на гэты вось твой абрус. І калі ты гэту кветачку атрымаеш, то будзеш ведаць, дзе скарбы ляжаць, як яны зачараваныя, хто іх зачараваў, што трэба зрабіць, каб раскалдаваць гэта ўсё. І, ну, будзеш мець шанец такі. Мне ўсё гэта трэба. Так. А вось каб гэта твоя таямнічая сіла засталася з табой назаўжды, ну, трэба маленькая хірургічная аперацыя. Давай. Трэба ўзяць нож, парэзаць сабе правую далонь і гэту кветку пад скуру запіхнуць. Абавязкова? Ну так, і тады будзеш на ўсё жыццё з гэтымі таямнічымі ведамі. Ну, а калі не, можна што-небудзь прасцей зрабіць. Бо апроч купальскага дзядка ёсць яшчэ купальская ведьма. Ну, давай пра гэта. Ведьму купальскую рабілі такую вялікую на калу са старых рэчаў, бо старыя рэчы трэба паліць абавязкова ў купальскім вогнішчы. Спачатку з гэтай ведьмай хадзілі па вёсцы, а потым яе спальвалі ў вогнішчы. А яшчэ... Мне гэта больш падабаецца. Ну, супер, правда. Рэзаць нічога не трэба. Не, толькі старыя рэчы аддаць. Так, а потым новыя купіць. Ну, это ж О, ну, конечно, ну, па-дзявочы. А яшчэ можа быць нам патрэбна кола і барана.
Ну, Так. кола сімвал, тому що кола году, вось як бы там кола сезону, вось гэтыя ўсе штукі на коле разводзілі агонь таксама, і на баране маглі разводзіць агонь. І мне вельмі падабаецца, што барана гэта сімвал купальня, бо барана гэта бараніць, але не толькі зямлю, але і сябе. І вось барана гэта такі абарончы сімвал. Трэба было, каб хлопцы паклалі старую барану на галаву, абышлі з ёй вёску, а потым барану можна спаліць. Ну, а зубы ад гэтай бараны яшчэ не спаленыя. Можна утыкнуць у сцяну хаты, і гэта будзе таксама аберег. Божухна. О, так. Шукаем, значит, нам Кола, потрібна барана, абрус. Мужчина, як дядок. Ну, Просто гэта кожнай жанчыне яго патрэбны знайсці мужчына на трэба. купалле. Так. Так, што яшчэ? Ведьма нам патрэбна. Ведьма Так, патрэбна. ведьма будзем... Так. Слухайце, А, яшчэ можна ўзяць мак, бо глядзі, бо у гэтай ж ноч ведьмы п'юць малако ад чужых кароў і купаюцца ў гэтым малаце. То, каб ведьма не выпіла гэтае малако, трэба ўзяць мак і вакол каровы абсыпаць. І тады ведьма, пакуль усе зярняткі не збярэ, малако ў каровы забраць не зможа. ну, слухайце, падаецца, нашы беларусы штосьці ведалі. Ведалі Так, дакладна. так, Давайте так. прытрымлівацца гэтых традыцый. Усё, што нам цяпер Ірына сказала, значит. Дзядок, ведьма, барана, усё гэта выконваем менавіта сёння, таму што святкуем купалле. Ёсць яшчэ другі шанец. Каб нам усім шчасціла, слухайце, каб скарбы знайсці. Да, ну і можна эту ванну Клеопатру ў малаце сёння прыняць, і будзем усе як ведьмы прыгожыя і вечна маладыя. Я ведаю, які ў нас сёння з Ірынай будзе агульны план. Будзем прымаць ванну ў малаке. Дзякуй, вялікі, Ірына. Будзем рыхтавацца да купаля. А цяпер пераключаемся на больш трывожную тэму. Ад сяброўскіх абдымкаў бацькоўскіх парадаў да саўдзелу ва ўварванні, зняважлівага гніда і раптоўных перапросінаў. Давайте ўзгадаем, як змянялася рыторыка Лукашэнкі ў дачыненні Зяленскага і што стаяла за гэтымі словамі. 2019 год. Форум у Жытоміры. Лукашенко і Зяленскі сустракаюцца ўпершыню. Рыторыка афіцыйнага Менску максімальна цёплая, хаця Лукашенко і трымаецца крыху паблажліва у стылі дасведчанага кіраўніка. Ён ацэньвае Зяленскага як маладога прэзідэнта, нявопытнага, але добрага чалавека, якому, цытата, трэба дапамагчы. Я хочу вас заверить, что вы вообще не имели проблем с территорией Беларуси, и с Беларусью вы никогда не будете их иметь. Мы всегда будем самыми добрыми, надежными вашими сторонниками, партнерами. У жніўні 2020-го Лукашенко дае сваё знакамітае інтэрв'ю Дмытру Гордону. Менавіта там гучыць абяцанне, якое войдзе ў гісторыю як самая цынічная хлусня. Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут? Никогда. Спасибо. Тем более с оружием. Усё ламаецца праз некалькі тыдняў таго ж 2020-го. Зяленскі не прызнае вынікі прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі, і Украіна адна з першых уводзіць санкцыі супраць рэжыма Лукашэнкі. Тон дыктатара імгненна змяняецца. Зяленскі ў ягоных прамовах ператвараецца ў маладога дурня, які нібыта стаў марыянеткай захаду. А 24 лютага 2022 года цана лукашэнкаўскіх абяцанняў стала зразумелай канчаткова. Расійскія танкі пайшлі на Кіеў менавіта з беларускай тэрыторыі. Лукашенко прынёс карту і стаў расказваць знакамітае абсурднае апраўданне. Мы отсюда получали от украинцев информацию, что готовится удар по белорусской территории. Спасибо этим ребятам. Они нас предупредили. И буквально за 6 часов до пуска ракет мы это обнаружили, и россияне у нас Искандеры находились здесь на позиции, да? В районе Мозера. Нанесли удар по этим ракетам. Сапраўднае дно дыпламатычнай рыторыкі было прабіта ў сакавіку 2023 года. Пасля дыверсіі ў Мачулішах, калі партызаны пашкодзілі расійскі самалёт-выведнік А-50, Лукашенко зрываецца на адкрытую істэрыку і дваровую лаянку. Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида. Такие операции не проводятся без согласования с руководителем страны, главнокомандующим. Это я вам говорю как президент.
А ўжо нядаўна мы пабачылі чарговы нечаканы піруэт. Лукашенка, які раней патрабаваў ад Украіны капітуляцыі, раптам спрабуе зноў уключыць рэжым міратворца. Каментуючы свае ж мінулыя рэзкія выказванні на адрас Зеленскага, ён нечакана дае задні ход. Если Владимир Александрович обиделся, я извиняюсь перед ним за эти слова. Может, мне и не надо было, учитывая то, что он все-таки воюет. Што гэта? Пакаянне? Ці гэта класічнае палітычнае хамелеонства і спроба намацаць глебу для ўласнага выжывання на фоне няпэўнасці ў вайне? Але ва ўкраіне выдатна памятаюць формулу. За міралюбнымі словамі Лукашэнкі у любы момант могуць пайсці чужыя танкі. І ўсё б гэта было б забаўна, калі б не несла рэальнай пагрозы канкрэтным людзям. Увечары пятніцы Владимир Зеленскі папярэдзіў Лукашэнку, што ЗСУ могуць ударыць па той беларускай тэхніцы, што дапамагае расійскім дронам бамбіць Украіну. Ну что ж, на сувязі з нашай студыі палітолог Александр Фрыдман. Александр, мы вітаем вас. І адразу першае пытанне. Што вось гэта за канкрэтныя такія кропкі? Вось нас глядзяць цяпер людзі з Беларусі. Вот каму, дзе рыхтавацца? Вось, магчыма, гаворка пра нейкую інфраструктуру, якая можа тэарэтычна разглядацца Украіна як ваенная цэль, альбо штосьці іншае? Праблема, якая ёсць у гэтай сітуацыі, што насамрэч ніхто так дакладна не ведае, няма гэтай інфармацыі ў публічнай прасторы, так у незалежнай праверанай інфармацыі пра тое, што там знаходзіцца. Ёсць беларускі бок, ад яго афіцыйны бок, ад якога ніякая інфармацыя не паступае, канкрэтная інфармацыя, што там ёсць. Ёсць заявы украінскія. Ну а што тычыцца незалежных вонкавых экспертаў, тых жа, напрыклад, заходніх экспертаў, там ніякіх каментароў на гэты конт няма. Таму мы насамрэч не ведаем, што там ёсць і што патрабуе Зеленскі. Тут справа даверу. Той, хто давярае Украіне ў гэтым кантэксце, давярае асабіста прэзідэнту Зеленскаму, будзе сыходзіць з таго, што ён кажа праўду, што там ёсць там пэўныя установкі, якія дапамагаюць Расіі карэктаваць удары па тэрыторыі Беларусі. Ну што ідзе і як канкрэтна, ну пакуль такой празрыстай інфармацыі няма, ну гледзячы на украінскую камунікацыю, як яны працуюць апошнімі днямі і што заяўляе сам украінскі прэзідэнт, можна сыходзіць з таго, што можа на працягу тыдня, наступнага тыдня будзе ўжо і канкрэтная інфармацыя, канкрэтныя паведамленні і можа нават канкрэтныя заклікі пакінуць пэўную тэрыторыю. Тут магчыма ўсё. Пакуль мы на ўзроўні інфармацыйнай эскалацыі, но заявы, якія робяцца і пагрозы, якія ідуць, яны выглядаюць вельмі сур'ёзна. Фактычна Зеленскі кажа пра тое, што Украіна захоўвае для сябе магчымасць ударыць па тэрыторыі Беларусі і знішчыць вось гэтую пагрозу для сябе. Ну што ж, у нас ёсць нават відэа вось гэтай заявы, можна таксама запусціць для нашых гледачоў, калі ласка. У яго сёння на вышках стаяць ретранслятары. Расійскія ретранслятары, беларускія. Якая нам розніца? На яго тэрыторыі ўздоўж двух абласцей, якія мяжуюць з Украінай, знаходзіцца тэхніка, якая карэктуе агонь па ўкраінскім насельніцтве, менавіта па насельніцтве. Там у нас цяпер няма такога моцнага фронту, як на мяжы Украіны і Беларусі. Там забіваюць мірных жыхароў. Там ретранслятары на адпаведных вышках. Ён можа гэта прыбраць? Чаму ён не хоча ўдзельнічаць у вайне? Хай прыбярэ гэтую тэхніку, хай адключыць гэтую тэхніку. Я думаю, што яму тыдня будзе дастаткова, каб гэта зрабіць. Чаму я кажу тыдня? Таму што цяпер кожны дзень праз гэта гінуць нашы мірныя жыхары, параненыя дзеці. Калі ён гэта не зробіць, зробім мы. Вось гэта рэальная ваенная пагроза ці хутчэй усё ж такі нейкі палітычны сігнал Менску? Не дапускаць далейшага ўцягвання Беларусі ў вайну. Усё ж такі менш тыдня засталося. Я думаю, што гэта, канешне, сігнал, перш за ўсё сігнал, але пагроза застаецца ўсё ж такі рэальнай. Гэта ж не тое, што можна было б сказаць, ну вось Украіна толькі пагражае, нічога не робіць. Давайте паглядзім на тое, што зараз адбываецца на тэрыторыях Украіны, якія захапіла Расія, альбо на саміх расійскіх тэрыторыях. Як праводзяцца аперацыі супраць Расіі фактычна Украінай па ўсім свеце. І калі украінскі прэзідэнт дае вось так кажа, і мы ведаем, што Украіна ўжо рабіла і робіць у розных кропках гэтага свету, ну, канешне, гэтыя пагрозы трэба ўспрымаць абсалютна рэальна. І нягледзячы на ўсю гэтую прапагандысцкую рыторыку, якая ідзе з Мінска, мне падаецца, што ўспрымаюць яны гэтыя пагрозы досыць сур'ёзна.
Александр, і все-таки, калі вяртацца да таго, куды могуць ударыць, калі удараць украінцы, то акрамя нейкіх вайсковых базаў, лётнішчаў, ці могуць гэта быць уласна, напрыклад, прадпрыемствы, тыя ж самыя НПЗ, у тым жа Мазыры, напрыклад, Новополацку, которые вырабляюць паліва для расейцаў, пра што украінцы таксама гавораць. Ці можа вось геаграфія гэтых удараў пашырацца не толькі на ваенныя аб'екты вайсковыя, але вось на прадпрыемствы, напрыклад, на рэзідэнцыі, которых у нас таксама то 17, то 18, то можа ўжо 20. Як лічыць? Ну, калі казаць, вось паглядзець на тое, што Зеленскі сапраўды казаў, меліся на ўвазе перш за ўсё гэтыя радыёлакацыйныя установкі. Гэта зразумела. Там былі прамыя пагрозы. Што тычыцца прадпрыемстваў, ну яны былі ўзгаданы ў гэтым кантэксце. Там не было сказано, што вось мы, напрыклад, ударым па нейкіх НПЗ ў Беларусі. Не, але іх узгадалі ў гэтым кантэксце. І гэта азначае, што, ну, прынамсі, яны як мэты разглядаюцца. Ну, і была ж гэтая заява пра 500 прадпрыемстваў, 500 мэтаў на не 500 прадпрыемстваў, 500 розных мэтаў на тэрыторыі Беларусі. Так што ўсё тут, у прынцыпе, уявіць сябе гэта магчыма. І нават у выпадку з НПЗ, калі ідзе барацьба з боку Украіны з расійскімі НПЗ, каб выклікаць паліўны крызіс у Расіі. І гэта атрымліваецца. І ёсць гэтыя беларускія НПЗ, якія працуюць менавіта на Расійскую Федэрацыю, пераважна на Расійскую Федэрацыю. Но з пункта гледжання Украіны пагражаць гэтым НПЗ альбо нешта зрабіць гэтых НПЗ ў гэтым кантэксце, гэта выглядае лагічна. Гэта магчыма. Я думаю, што там сапраўды такая, напэўна, ёсць іерархія. Гэтая радыёлакацыя, гэта першае. Другое, гэта ўжо іншы шлях, іншы крок у напрамку эскалацыі, магчыма, НПЗ, магчыма, іншыя беларускія прадпрыемствы, якія працуюць на расійскую ваенную эканоміку. Гэта таксама вядома. Што тычыцца Лукашэнкі і ягоных рэзідэнцый, я не думаю, што украінцы будуць, калі ўвогуле да гэтага справа дойдзе, што ім цікава было марнаваць на гэта рэсурсы. Зеленскі ж кажа адкрыта, у яго логіка відавочная. Мы працуем толькі ў тым напрамку, які можа пашкодзіць Расіі. Калі там, напрыклад, нешта зрабіць супраць рэзідэнцыі Лукашэнкі, гэта будзе непрыемна Лукашэнку, але Лукашэнка не вельмі цікавы сёння для Украіны. Іх цікавіць усё, што можа пашкодзіць Расіі. Так што ўсё, што нейкім чынам звязана з расійскай ваеннай эканомікай, з расійскім войскам, яно знаходзіцца у поле зроку ЗСУ. Гэта зразумела. Ну, а ці дойдзе сапраўды да такіх крокаў, гэта ўжо іншае пытанне. Я б такога развіцця падзею не выключаў, хаця ўсё ж такі ён мне падаецца хутчэй малаверагодным. Слухайте, а вось як можа адказаць на гэта Лукашенко? Што ён можа сказаць? І якая ўвогуле ў яго, ну не ведаю, мэтавая аўдыторыя, на вашу думку? Ну, выбачацца можа, дарэчы. Выбачацца? Чаму ён выбачаецца ўвогуле? Для каго гэта? Я бы з гэтымі выбачэннямі я б гэта не перабольшваў. Калі б Лукашенко сапраўды там захацеў бы выбачыцца перад Зеленскім, але паспрабаваць там нешта зрабіць, ён рабіў бы гэта не праз саудаўскі канал Аль-Арабія, там ёсць каналы сувязі, ён мог бы напісаць Зеленскаму ліст і іншае, а тое, што гэта так робіцца, гэта хутчэй было зроблена для аўдыторыі канала, так бы мовіць, прадэманстраваць, што вось ёсць такі палітык Лукашенко, які рэфлексуе над уласнымі крокамі, які змагаецца за мірнае выйсце з вайны і так што і то, як яно было сказано, ну, я б не перабольшваў у значэннях гэтых выбачэнняў. Але ў пэўным сэнсе, конечно, яны адлюстроўваюць тыя праблемы, якія ў Лукашэнкі ёсць, і тыя пагрозы, як ён успрымае. І гэта вельмі напружаная сітуацыя. Бадай самая напружаная для Беларусі з пачатку Вялікай вайны ў 22-м годзе. Тое, што Беларусь можа больш актыўна ў гэтую вайну ўключыцца, гэтая магчымасць, яна сапраўды на дадзены момант існуе. Што Лукашенко можа зрабіць? Той ультыматум, які Зеленскі высунуў, ну тут што Лукашенко-то зрабіць не шмат можа. Бо Лукашенко ў гэтым сэнсе, як мне падаецца, цалкам залежны. Там можа нешта быць выведзена з тэрыторыі Беларусі толькі калі на гэта пагадзіцца Масква. Так што тэлефанаваць у Маскву і прасіць Пуціна, каб гэта вывелі. Но тут і ёсць іншы момант. Паводзіны Лукашэнкі, ягоныя заявы, яны Кіевам успрымаюцца як слабасць.
что Лукашенко напужаны, что Лукашенко слабы, и тому и риторика Киева становится все больше и больше жорсткай. Так что яны будут ціснуць і надалей. Лукашенко разумее, что калі зараз ён зробіць нейкія крокі да дээскалацыі, для яго могуць узнікнуць у будучым яшчэ большыя праблемы. Бо для Киева гэта будзе запрашэнне, яны будуць ціснуць яшчэ больш. Ну что ж, у нас зусім мало часу ёсць, але не можам не запытацца, бо глядзяць нас людзі ў Беларусі. Што звычайным людзям рабіць? Потому что Лукашенко гаварыў, у яго там і бетон на курніках он паставіць, і петляць будзе, як заяц па кочках. А людзям што рабіць? Вот не хадзіць на гэтыя прадпрыемствы, звязаныя з ваенкай расійскай, узяць адпачынак нейкі, захварэць там ці яшчэ штосьці. Бензін закупляць, ваду. Што звычайным беларусам рабіць? Тут вельмі цяжка рабіць нейкія парады. Першае, уважліва сачыць за ўсёй інфармацыяй, якая ёсць, рэфлексаваць, не падпадаць пад нейкі алармізм. Так, сітуацыя цяжкая, сітуацыя напружаная, но нічога фатальнага на данный момант не адбылося. Уважліва сачыць. Ну і тое, што робяць у такіх надзвычайных выпадках, што можа адбыцца, конечно, ўсё рабіць, ўсё магчымае. Але ізноў жа, тут бы я алармізм не перабольшвала. Добра, не будзем перабольшваць алармізм, але ўсё ж такі паглядзім, дзе сховішчы знаходзяцца блізка ад нашых прадпрыемстваў. Так, на всякі выпадак. Дзякуй вам вялікі, спадар Александр. З намі быў на сувязі Александр Фрыдман, палітычны аналітык. Ну што ж, а наўздагон давайте, спадарства, яшчэ паглядзім сюжэт пра эканамічную цану, якую Беларусь плаціць, уласна, за ігнараванне міжнароднага права. У жніўні 2020 года беларускае грамадства і нованароджаныя дэмакратычныя сілы знаходзіліся ў стане палітычнага рамантызму. Галоўны лозунг таго першага этапу быў безальтэрнатыўным – рэжым вось-вось рухне. Тады адмаўляліся ад любых кулуарных кампрамісаў, а вызваленне арыштаваных бачылася не прадметам гандлю, а непазбежным вынікам змены ўлады. Верылі, што пад ціскам вуліцы, усеагульнай стачкі або беспрэцэдэнтных санкцый захаду Александр Лукашенко будзе вымушаны пайсці на перамовы або проста сысці. Нават яго візіт у СІЗА КДБ успрымаўся грамадствам як слабасць сістэмы, а не пачатак дыялогу. Калі пратэст быў фактычна задушаны, пачаўся этап спробаў унутранага гандлю. Юрый Васкрасенскі і яго круглы стол нібыта прапанавалі формулу нармалізацыі праз пакаянне. Унутры дэмакратычных сіл загаварылі пра вывад палітвязняў у асобны трэк перамоваў. А эмацыйным пікам стала заява Паўла Латушкі, які быў гатовы абмяняць сябе на ўсіх вязняў. Але рэжым патрабаваў капітуляцыі беларусаў, а не раўнапраўнага дыялогу. Пасля пачатку вайны ва ўкраіне ўвага свету аслабла, а лозунгам апазіцыі стала «Захад павінен праціснуць». Спадзяваліся на Вашынгтон і санкцыі. Рэальнасць аказалася цынічнай. Менск пачаў выкарыстоўваць тактыку выкідання. Людзей вызвалялі пасля тэрмінаў, але фактычна дэпартавалі з краіны без права вяртання, пазбаўляючыся ад патэнцыйных лідараў унутры краіны. Сёння стратэгія Менску набыла выгляд арэляў. Рэгулярныя хвалі памілаванняў хворых і пенсіянераў спарадзілі размову пра кропкавую адлігу. Да нацыянальнага прымірэння заклікала нават вызваленая Марыя Калеснікава. Аднак гэта ілюзія. Беларусь апынулася ў патавым кругазвароце закладнікаў. Адных вызваляюць пад камерамі, але адначасова садзяць новых, каб заўсёды мець абменны фонд. Санкцыі то ўзмацняюцца, то здымаюцца, а чалавечыя жыцці застаюцца разменнай манетай. А ў студыі ўжо чакае нас Андрэй Кашперскі. Андрэю, прывітанне. Слухай, ёсць такое пытанне. А вось ці можна, вось ты як дасведчаны кінааглядальнік, можна падзяліць кіно, не ведаю, там, на летняе, зімовае, вясновае, цяпер ўсё ж такі лета, спякота. Як, на твою думку? Канешне, канешне. Сёння пра гэта і пагаворым. Добрай раніцы. Ну вось і лета ў самым разгары, а гэта значыць, надышоў час гарачых летніх блокбастараў. У пракаце ўжо ідзе бадзёры і вясёлы фэнтэзі-баявік «Уладары сусвету». Вось-вось выйдзе новая «Супергёрл», а на гарызонце чакаюць кінакомікс «Чалавек-павук 4» і «Адысея» вядомага рэжысёра, аўтара «Інтэрстэлару» Крыстафера Нолана. Але давайте на хвілінку зазірнем у мінулае і згадаем, што само паняцце «летні блокбастар» у 75-м годзе вынайшаў менавіта Стывен Спілберг са сваім легендарным хоррорам «Сківіцы». Памятаеце? Туду, туду, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Менавіта Стывен Спілберг прывучыў свет хавацца ад летняй спёкі ў прахалодных кіназалах перад велізарнымі экранамі. І вось галоўны патрыярх Галівуду зноў у справе. Ён выпусціў свой новы фантастычны фільм «Дзень разаблачэння».
Пра яго мы сёння і пагаворым. Дзень разаблачэння – гэта гісторыя пра чарговы кантакт чалавецтва з пазазямным розумам. Дзень адбываецца ў нашыя дні. Галоўны герой у выкананні Джека О'Коннелла працуе на звышсакрэтную арганізацыю, якая гадамі хавае ад свету існаванне прышэльцаў. У нейкі момант ён вырашае гэта спыніць, і як Эдвард Сноуден выкрадае флешкі з кампраматам пра іншапланетян і збягае. У гэты ж час гераіня Эмілі Блант, якая працуе звычайнай вядучай прагнозу надвор'я, раптам гаворыць спачатку па-расейску, потым па-карэйску, а потым у прамым эфіры на наогул незразумелай іншапланетнай мове. Спецслужбы і таямнічая арганізацыя адразу пачынаюць палявання на абодвух. І для герояў пачынаецца шалёная гонка. Рэжысёр Стывен Спілберг суперкруты майстар, гэтага у яго не адняць. У свае гады ён па-ранейшаму бездакорна адчувае тэмп, рытм і магію кадра. Камера яго пастаяннага аператара Януша Камінскага рухаецца проста ідэальна. Карцінка вельмі кінематаграфічная, дынамічная, вока не адарваць. Да таго ж Спілберг застаецца вялікім гуманістам. Гэта кіно не пра тупую страляніну з лазараў, а пра эмпатыю і сувязь паміж людзьмі. Асобнае захапленне – гэта Эмілі Блант. Яна тут проста неймаверная. На маю суб'ектыўную думку, гэта адна з самых магутных, эмацыйных і крутых яе роляў у кіно за апошні час. Толькі для яе гульні і працы аператара фільм ужо варта паглядзець. Паглядзіце. Але, скажу, усё астатняе ў фільме, на жаль, аказалася, мякка кажучы, такім супярэчлівым. Не маю ніякай ахвоты крытыкаваць Спілберга, які натхніў велізарную колькасць кінематаграфістаў, уключаючы мяне, але мінусы фільма сказаць трэба. Фільм месцамі выглядае залішне наіўным і простым, і нягледзячы на бадзёры пачатак, фільму не стае сучаснай глыбіней. Ён адчуваецца так, нібыта яго здымалі па лекалах 80-х. І калі параўноўваць дзень разаблачэння з іншапланетнай класікай Спілберга, напрыклад, з блізкімі кантактамі трэцяй ступені ці іншапланетянінам, то навінка прайграе. Там была магія першаадкрывальніцтва, а тут проста якаснае, але другаснае рамяство. Падчас прагляду месцамі было проста смешна і неяк недарэчна. Прычым у тых момантах, дзе па задуме аўтараў мусіла быць максімальна пафасна, сур'ёзна і кранальна. Калі рэжысёр спрабуе ціснуць на драму і высокі гуманізм, а ўвесь кіназал ад гэтага пафасу пачынае міжвольна рагатаць. І кампазітарам выступіў майстар Джон Уільямс, той самы чалавек, які напісаў саундтрэкі да «Сківіцы», «Парку юрскага перыяду», «Гары Поттера», «Зорных войнаў» і «Індыяны Джонса», але тут музыка проста ніякая. Яна шэрая, на жаль, бляклая, абсалютна незаўважная і нічым не шапляе. І тым не менш, гэта ўсё ж такі Спілберг, нягледзячы на тое, што фільм атрымаўся для мяне хутчэй на 6 з плюсам, шмат каму гуманізм карціны і яе настальгічная інтанацыя дакладна прыйдуцца па гусце. Але калі вы хочаце паглядаць па-сучаснаму і па-супраўднаму сучаснае, актуальнае, дынамічнае кіно пра прышэльцаў, я б параіў звярнуцца да «Прыбыцця» Дэні Вільнёва і бліскучага раёна номер 9 Ніла Бломкампа. Это классно. Спілберг ужо не ты, так? Але ён майстар, геній. Які ваш любимый фільм Спілберга? Іншапланетянин, У безумоўна. мяне сківіцы, канешне. А Індіана Джонс? Ну, гэта таксама класіка ўжо. Не, я все-таки по акулах больше. Окей. По акулах. Між тым, вот такое, ты ведаеш, ведаем, што ў цябе яшчэ ёсць такое. Можа, там штосьці яшчэ цікавае ёсць, акрамя дня? Ёсць. Калі вам хочацца згадаць менавіта культавы навука-фантастычны блокбастер самога Стывена Спілберга, то я шчыра параю свой любімы сай-фай фільм Спілберга, які ён зрабіў у 2002 годзе. «Асаблівае меркаванне» з Томам Крузам у галоўнай ролі. Вось гэта сапраўдны эталон жанру. Там і шыкоўны кіберпанк-візуал, і геніяльны дэтэктыўны сюжэт пра прадухіленне злачынстваў у будучыні, і такі ўзровень напружання, ад якога дасюль перахапляе дыханне. А як там працуе камера таго ж Януша Камінскага, гэта проста шэдэўр аператарскага майстэрства. Дарэчы, у той жа фантастычны для рэжысёра 2002 год Спілберг выпусціў яшчэ адзін свой культавы хіт «Паймай мяне, калі зможаш» з Леонардо Ді Капрыа і Томам Хэнксам. Таму, каму не вельмі заходзіць фантастыка, а хочацца стыльнага, іранічнага і неверагодна захапляльнага прыгодніцкага трылера, вось вам яшчэ адзін бяспройгрышны варыянт ад Мэтра. А які ваш любімы фільм Стывена Спілберга? Пішыце ў каментарах. Андрей, дзякую табе вяліка. Дзякую, але ў мяне яшчэ да цябе ёсць пытанне. Паслухай, штучны інтэлект. Все пра яго гавораць, усе ім займаюцца апошнім часам. І Спілберг таксама. Як ты думаеш, ці гэта той час, калі лебедзіная песня Спілберга і ўрэшце штучны інтэлект яго заменіць ввогуле прафесію рэжысёраў? Як на твою думку? Не, я ў гэта не веру.
Ну, а Усё, цябе? фантастыка, якую таксама Спілберг не здымаў. Не веру. А ці штучны Нас не інтэлект? заменіць. Ці штучны інтэлект замяніць Андрэя Кашперская? Канешне. Буду прыходзіць сюды і гаворыць пра кіно. Я паадрезаю Заўсёды. усе кабелі, каб прыходзіў жывы, сапраўдны Андрэй Кашперскі. Андрэй, дзякуй табе Дзякуй вам, велізарны. дзякуй. А тым часам спадарства ёсць у нас вельмі цікавае інтэрв'ю для нашага сайту belsat.eu. Там знакаміты тэхналагічны блогер, наш цудоўны сябар, IT-барада, распавядае, які ввогуле прафесіі з'есць усё-ткі штучны інтэлект ужо ў самы найбліжэйшы час. Сфера інфармацыйных тэхналогій, якая гадамі лічылася самай перспектыўнай і непахіснай, перажывае тэктанічныя зрухі. Па ўсім свеце кампаніі скарачаюць штаты. Вядомы IT-спецыяліст Алексей Картыннік лічыць, што прычына звальнення ўкрыецца ў нежаданні саміх спецыялістаў адаптавацца. Гэта не звальненне простое, што штучны інтэлект заменяе праграмістаў. Гэта звальненне хутчэй простое, што праграмісты і спецыялісты ў сферы IT не хочуць ужываць штучны інтэлект. Бо бізнес імкнецца да таго, каб рабіць большую колькасць працы за меншы час. Зразумела, яны такім чынам грошыкі зарабляюць. А штучны інтэлект на сённяшні момант у праграмаванні, у дызайне, у тэставанні, у іншых галінах ён сапраўды дапамагае паскарацца. Штучны інтэлект наступае па ўсіх франтах, і некаторыя папулярныя IT-прафесіі рызыкуюць знікнуць нават хутчэй за традыцыйнае праграмаванне. Хто менавіта ў зоне рызыкі? Самае блізкае і знаёмае, там, напрыклад, гэта дызайн, графічны дызайн. Мне падаецца, што там нашмат горша ўсё зараз адбываецца, чым праграмістаў, таму што дызайнераў гэтыя сістэмы, якія могуць маляваць інтэрфейсы, а яны ўсё больш дасканалыя сістэмы з'яўляюцца, яны ўжо амаль што цалкам могуць замяняць. Галоўны вывад, які прымушае задумацца, звыклая вышэйшая адукацыя і шматмесячныя курсы больш не гарантуюць поспеху, бо тэхналогіі змяняюцца кожныя 3 месяцы. Як жа тады увайсці ў IT сёння? Я дакладна не раю ісці навучацца ва ўніверсітэты на праграмаванне, ні ў беларускія, ні ў расійскія, ні ў англійскія, ні ў якія. Як вы хочаце праграмаваць, проста берыце і праграмуйце. Тым больш, што сёння ёсць чат GPT, з якім можна проста сесці, як у цябе ёсць упартасць пэўная, то ты можаш самастойна вельмі хуценька гэтае праграмаванне засвоіць. Свет змяняецца прама на нашых вачах, і падобна галоўным навыкам будучыні становіцца не ўменне пісаць бездакорны код, а здольнасць кіраваць штучным інтэлектам і хутка вучыцца новаму. Паглядзелі цудоўную размову цудоўнага IT-барады з нашым цудоўным Андрэем Сульжыцам і з намі зноўку наш цудоўны Ярослаў з вашымі цудоўнымі каментарамі. Што па нашым пытанням? Давайте верну нас у тэму эфіру. Былі такія жарцікі. Калі я сумую па падарожжах, я рыхтую сабе рыбу і курыцу і выбіраю нешта адно. Ну, як у самалётах, так? Далей, вось тут вельмі міла. Першае падарожжа лета ў свае мясціны за суніцамі. Ой, прям вы пачулі? Па сэрцайку. Так. Так, яшчэ, вось, таксама вельмі клёвы каментар, мне спадабаўся. Галоўнае, што хочацца параіць беларусам працягваць адкрываць для сябе Беларусь. Я спадзяюся сёлета рэалізаваць старую ідэю і сплавіцца на каяках па нейкім маршруце. Дарэчы, я вось таксама шмат мясцінаў зараз бачу ў рылсах беларускіх, ну, столькі клёвых месцаў, у якіх я, на жаль, там у свае часы не смог. Слухайце, увогуле, ну, падарожнічаць па Беларусі. Мы не паспелі, але ну, у вас ёсць магчымасць. Давайце, там столькі файных цудоўных. Здымайце відосы, я буду вам тут іх паказваць. І адзначайце нас. І за сябе, і за нас падарожнічайце па Беларусі. Далей, было яшчэ пытанне падарожжа Мары. І вось пісалі пра бразільскі карнавал. Ну, цікава. Так, ну, ёсць яшчэ такі. Хачу з'ездзіць у Галандыю, то бок у Нідерланды, каб там не пыталіся, ці ёсць у мяне нешта забаронена, а прапаноўвалі. Былі, плавалі, ведаем, рэкамендую. Я таксама падпісваюся пад гэты каментар, таксама трэба з'ездзіць, абавязкова. Далей, падарожжа Мары, Ісландыя, альбо Шпіцберген. Вось мы толькі што размаўлялі пра яго. Мне падаецца, што гэта амаль як асобная планета. Вось Шпіцберген, я, дарэчы,
вось першы раз прачытаў. Так і ёсць. І Ісландыя — гэта адзіная дзяржава, якая знаходзіцца на тэктанічным разломе. Адтуль усе гэта езеры, вулканы, марсіянскія пейзажы. Вот так. Але ў нас пад Салігорскам не горш. Я Ісландію бачила толькі на здымках, у Салігорску, дзякуй Богу, была. Але дзякуй вам за ваши каментары. Пішыце, не спыняйцеся пад нашай трансляцыяй, пакідайце ваши прапановы і планы. Дзякуй, Ярославе. Дзякуй, што збіраеш гэты каментары. Мы яшчэ побачымся. І не забывайце, калі ласка, паставіць пад гэтай трансляцыяй падабаечку, напішыце каментар, падпішыцеся, калі вы знаходзіцеся не ў Беларусі, для вас гэта бяспечна. Ну што, а ў гэты час Качка робіцца зоркай чэмпіянату по футболе. Так, Ярославе, моладзь вывучае лекавыя расліны, а чыгунка запускае не хуткасны, а наадварот, няспешны цягнік. Глядзіце навіны з усяго свету. Мерлін, свойскі качар у тышотцы футбольнай зборнай Мексікі, нечакана стаўся вулічнай знакамітасцю ў Мехіка. Гэты горад ахапіла футбольная ліхаманка ў сувязі з правядзеннем у ЗША, Канадзе ды Мексіцы чэмпіянату свету. Для нас сталося сюрпрызам, што Мерлін зрабіўся неафіцыйным талісманам чэмпіянату свету. Шчыра кажучы, мы вельмі радыя такой сітуацыі, найперш таму, што людзям падабаецца наш качар. Мерлін здабыў надзвычайную папулярнасць пасля выпадковай сустрэчы на праспекце Рэформа, відэа якой зрабілася вірусным у сацыяльных сетках. На відэа качар нібыта абірае Мексіку замест Паўднёвай Карэі, дэкранаючыся дзюбаю да мексіканскага сцяга. Вяртанне да вытокаў. У балгарскай вёсцы Лагадаш распачаўся фестываль траваў, свята прысвечанае лекавым раслінам і багаццю прыроды. Удзельнікаў падзеі аб'ядноўваюць жаданне дзяліцца ведамі праз лячэнне зёлкамі, сувязь з прыродай і традыцыі выкарыстання лекавых траваў. Падчас фестывалю удзельнікі частаваліся сокамі з бузіны, інжыру і расторопшы, а таксама даведаліся, як правільна збіраць і захоўваць лекавыя расліны. Гэта трава амайнічэ. Калі яе заварыць і выпіць, можна ап'янець. Яна зачароўвае людзей. Калі вам нехта падабаецца, дайце яму выпіць гэты настой і заваюеце ягонае сэрца. Што праўда, эксперты раяць уважліва вывучаць зёлкі перад ужываннем, бо некаторыя з іх атрутныя і могуць быць небяспечнымі для чалавека. Без Wi-Fi і кандыцыянера, паездка даўжэйшая на некалькі гадзінаў. У Польшчы запусцілі новы чыгуначны сервіс, які, што нечакана, карыстаецца вялікаю папулярнасцю. Цягнік няспешны, аформлены ў рэтра-стылі і рухаецца па маляўнічых маршрутах праз польскую правінцыю. Ён дае пасажырам магчымасць атрымаць асалоду не толькі ад краявідаў, але і ад яшчэ адной адметнасці традыцыйных страваў польскай кухні, такіх як каўбаса з цыбуляй, бігас і журык. Гэта вельмі прыемнае адчуванне, бо я магу глядзець на краявіды за акном. Я не гляджу ў тэлефон, не чытаю газету, я проста азіраюся навокал, таму што нашыя польскія пейзажы вельмі прыгожыя. Гэты цягнік асаблівы тым, што вяртае нас у мінулае, да старой чыгункі, якая некалі была ў Польшчы, да таго, як людзі падарожнічалі, калі я быў прыкладна ва ўзросце майго сына ў 1980-х гадах. Зрэшты, няспешны, нетыповы турыстычны цягнік. З моманту запуску ў красавіку ён злучае буйныя польскія гарады і папулярныя турыстычныя напрамкі ад Карпатаў да ўзбярэжжа Балтыйскага мора, а квіткі на яго рэгулярна раскупляюць. Што ж, сябры, раніца з Белсатам па-ранейшаму у эфіры, 10-я ўжо з хвосцікам, гадзіна ў Беларусі, ну а ў студыі цудоўная, непараўнальная Наста Суханасік. І мой такі ж самы цудоўны і непараўнальны сувядучы Валер Руселік. Нагадаем пытанне гэтага дня. Дзеля чаго вы чакаеце гэтае лета? Якое будзе ваше падарожжа галоўнае сёлета? Я не ведаю, вось я ўжо адказала табе напярэдадні, што я чакаю фестываль тутака і яшчэ вельмі чакаю паехаць на возера. А ў цябе ты не запыталася? А хто ў мяне калі пытаўся? Пытаюся. Працаваць я буду, шаноўныя, а куды ж я кіну вас? Апроч рыбалкі, давай. Апроч рыбалкі у мяне будуць цудоўныя захапляльныя падарожжы на Белсат і з Белсата дадому. І гэта вот такія асноўныя маршруты, таму што без вас, гаспадарства, гэта лета будзе зусім не лета. А таму адказвайце на мою такую ахвяру, каментуйце наш
І не толькі гэты, ввогуле эфіры Белсату, пішэце, калі ласка, там Ярослаў наш цудоўны, будзе гэта все адсочваць нам яшчэ, скажа, так што... Мы ўсё чытаем, усё сочым. А зараз будзе шмат гонару за нашых беларускіх жанчын. Так. Лілія Яноўская, беларуская альпіністка, пачала ўзыходжанне на Нанга-Парбат, 9-ю паводле вышыні гару свету. Я вось сачу за Ліліяй, падпісаныя у Фейсбуку на яе дачку. Цудоўныя абсолютно людзі, поўнае захапленне. Уявіце сабе, 8 кіламетраў, 8 з хвосцікам, 8126 метраў па-над узроўнем мора. І вось гэта вяршыня Нанга-Парбат, яна надзвычай небяспечная. Там няма кіслароду, там няма чым дыхаць. І гаспадарства, мы маем унікальную магчымасць назіраць за ўзыходжаннем вось гэтай адважнай беларускі. Ну, практычна ў жывым эфіры. Давайте паглядзім відэа. Адна з самых небяспечных вяршыняў планеты зноў стане выпрабаваннем для беларускай альпіністкі Ліліі Яноўскай. 66-гадовая спартсменка распачала экспедыцыю на Нанга-Парбат, 9-ю паводле вышыні гару свету, вядомую таксама як гара Забойца, праз высокую смяротнасць сярод альпіністаў. Летась спартоўка паднялася на вяршыню Канчаджангі, 3-й паводле вышыні гары планеты. Усяго ж у ейным актыве ўжо 10 восьмітысячнікаў, у тым ліку Эверест, К2, Лёцце, Макалю і Анапурна. За экспедыцыяй Ліліі сушыць і дапамагае ейная дачка Вольга. Падчас папярэдняга ўзыходжання на Канчаджангу яна выкарыстоўвала спецыяльную сістэму спадарожнікавай сувязі з элементамі штучнага інтэлекту. Сервіс перадаваў навіны, прагноз надвор'я і дазваляў мець сталы кантакт з альпіністкай. Паводле дачкі гэта дапамагала не толькі маці атрымліваць неабходную інфармацыю, але і родным ведаць, што Лілія ў бяспецы. Нанга-Парбат застаецца адной з самых небяспечных вяршыняў свету. Альпіністы сутыкаюцца тут з лавінамі, каменяпадамі, моцным ветрам і рэзкімі зменамі надвор'я. З 2020 года гара забрала жыцці як мінімум 4 дасведчаных спартоўцаў. Такія экспедыцыі патрабуюць не толькі шматгадовай падрыхтоўкі, але і значных фінансавых выдаткаў. Паводле адкрытых звестак альпінісцкіх кампаніяў, узыходжанне на восьмітысячнікі можа каштаваць дзесяткі тысяч долараў, у залежнасці ад маршруту, лагістыкі, рыштунку і збораў. Напрыклад, падняцца на Эверест каштуе альпіністам 11-15 тысяч долараў. Нягледзячы на гэткія фактары, беларускі альпінізм мае багатую гісторыю высакагорных узыходжанняў. Сярод самых вядомых яго прадстаўнікоў першыя беларускія заваёўнікі восьмітысячніку Сісябанмы Эдуард Ліпень і Ірына Веленкова, заваёўнік Эвересту Віктор Лутаў, а таксама Алла Касабуцкая, якая ў 2021 годзе стала першай беларускай на найвышэйшай вяршыні свету. Лілія Яноўская працягвае гэтую традыцыю, ставячы перад сабой новыя гімалайскія мэты. Пакуль адныя беларусы скараюць вяршыні гор, іншыя скараюць вяршыні паказухі, прычым за наш з вамі кошт. Заўтра ў Беларусі ад поўначы каля 10 тысяч дзяцей не будуць спаць. Школьнікі будуць стаяць у ганаровых вартах, ды дзяжурствы пры помніках, удзельнічаць у жалобных мітынгах і мемарыяльных акцыях, хвілінах памяці, ну і вось гэтых усіх пастаноўках. А так было прыгожа ў відэа. Лепш бы глядзелі на горы і займаліся паходамі. У мяне, як у бацькі, сэрца разрываецца. Між тым, адкуль гэтая паказуха, ну, вядома ж, 22 чэрвеня 85-я гадавіна нападу нацысцкай Нямецчыны, ну, вось это нацысцкий рэжым, на савецкі рэжым, нічым не лепшы. Нягледзячы на вакацыі, улады задзейнічаюць у мерапрыемствах не меней за 200 тысяч шкаляроў. Гэта удзельнікі летнікаў, чальцы БРСМу, піянеры, кадэты, вайскова-патрыятычныя вось гэтай клубы. Вось это все зберуць разам. У нас у гасцях сёння рэжысёр Васіль Дранько-Майсюк. Добрый день. Привет, Аня, добрый день, доброй раніцы. Слухайте, і давайте так, адразу з, як кажуть, з месцу кар'єри, одразу перше питання. Ну, ось ви рэжысёр, вы драматург, вы ведаеце і бачыце, ну, що, як гэта шмат-шмат год у Беларусі адбываюцца гэтыя паказушныя, не ведаю, мерапрыемствы з удзелам дзетак. Як бы вы зрабілі? Можа быць, інакш, што бы вы прапанавалі, каб не было ўсё ж такі, ну, гэта, не ведаю. Педагогіка здаровага чалавека, як павінна выглядаць?
Педагогіка здаровага чалавека? 22 чэрвеня. Менавіта 22 чэрвеня. Ну, глядзіце, я выкладаю і жыўцом, і онлайн, і мы закранаем, конечно, тэму і другой сусветнай вайны, і тую тэму, калі нацысты пайшлі на нашу уже мяжу, калі яны там Менск захапілі 28 чэрвеня, там ці 29 чэрвеня. Мы пра ўсё это гаворым, аб'ектыўна, мы пра ўсё гэта гаворым, Катюшу спяваеце? Пілоткі апранаеце? Катюшу не спяваем, пілоткі мы не апранаем. Вот, дзеці просто атрымліваюць такую адпаведную інфармацыю. Мы згадываем і творы Васіля Быкова, мы згадываем і творы Масея Седнёва, мы гаворым пра гэтыя ўсе жахі. Ну, інсцэнізацыя расстрэлаў хаця б. Ой, что вы такое кажете? Якая инсценизация расстрелу? Конечно же не. Конечно же не. Вось, мы згадываем и поэзию Янкі Купалы. У яго былі цудоўныя творы супраць нацыстаў у пачатку 40-х гадоў, 41-42 годзе. Не гледзячы на тое, што яго прымушалі ўсё гэта пісаць у жанры такога соцрэалізму, энергія яго, экспрэсія яго, ненавісць да тых, хто на нас нападае, это ёсць, это праўдзівая ненавісць. Потому што мы памятаем, што у 20-х числах чэрвеня і ягоную хату спалілі, і яна была знішчана з усім тым, што он там і ружы вырошчваў, дакументы, і вершы, і 5-е, 10-е, і так далей. Я про это рассказываю. Слухай, Васіль, а ці можна так сказаць, вось ты распавядаеш гэта дзецям, ці можна сказаць, што ты выхоўваеш у іх нейкім сэнсе патрыятызм такім чынам? Я ім рассказываю, ну, калі браць такую сур'ёзную тэму, што это была вялікая трагедыя, калі шмат што ў нас было знішчана. Я рассказываю пра тое, што, напрыклад, там у 20-х числах у Менску была персанальная выстава геніяльнага мастака Абрама Бразера, і што менавіта там 27-28, калі былі бамбёжкі, амаль усе ягоныя творы былі знішчаны. Амаль усё беларускае мастацтва, многія шэдэўры 20-30-х гадоў згарэлі, знішчаны з-за таго, што была гэтая вайна. З-за таго, што і спадар Язэп, і спадар Адзік, што называецца, распачаўшы ўсё гэта, а затым нешта разам не падзяліўшы, прывялі да таго, што ў нас адбылася такая трагедыя. Мы пра гэта гаворым як пра трагедыю. Тут, ну, ввогуле не месца для святу ці нейкай тэатралізацыі. Васіль, ну, калі размовы пра трагедыю, без салдацкай кашы, без пілоты, без Катюшы, ну, які ж тут патрыятызм? Патрыятызм это ж калі вот мы там всіх перамаглі, там можам паўтарыць, вот это вакол планеты ўсё, і там... Як? Дзе тут патрыятызм? Гэта павага да сябе, уменне абараняць свае межы, уменне даваць адпор тым, хто да цябе лезе. Вот што такое патрыятызм у дадзеных момантах. І пра гэта мы гаворым. Мы гаворым пра тых, хто ваяваў. Я ім расказваю пра Рыгора Саламоновича Бярозкіна, якога выдатнага крытыка, якога спярша кінулі ў сталінскую турму. У 41-м годзе іх выпусцілі, калі пачаліся бамбёжкі, але выпусцілі як гэтых зэкаў? Бяжыце ў той лясок, а мы праз 5 секунд пачнем страляць. Это кажуць гэтыя НКВДысты. Хто дабяжыць, малайчына. Ён дабег, выжыў і пайшоў дабравольцам. І прайшоў всю вайну, і героем яе скончыў. А затым яго зноў арыштавалі, і следчы той самы сказаў, што ж ты, сволач, выжыў? І да 55-го года ён яшчэ быў у зняволенні, у высылках і гэтак далей. Рыгор Саламонович Бярозкін — гэта герой. Вот пра такіх герояў я расказваю дзецям. Таму тут не да пілотак, не да салдацкіх каш. Васіль, вось калі вярнуцца ўсё ж такі, ну, мяне вельмі моцна турбуюць гэтыя пілоткі, салдацкія кашы, гэтыя вяночкі, якія ўначы. Я памятаю, як у гародні заўсёды штоноч запускалі, па такой маленькай рачушкі запускалі гэтыя бедныя дзеткі вяночкі. Я таксама прысутнічала на гэтых мерапрыемствах, з жахам успамінаю. Можа, у цябе ёсць нейкі сакрэт, як дзецям... Не-не-не, як дзецям умоўна адмазацца ад удзелу ў гэтых мерапрыемствах, каб вось не пагоршыўся іх стан у школе, каб бацькі маглі нейкім чынам паўплываць, каб дзеці не прымалі на онлайн да цябе. Так, лепш. Глядзіце, калі ты жывеш у цудоўнай сінявокай Беларусі, то я не думаю, што там можна нейкім чынам адмазацца без того, каб на цябе не паглядзелі коса і крыва. Калі ты не можаш адмазацца, ты это ўспрымаеш як сапраўды тэатр. Ты разумееш, што ты трапіў у машыну часу, там, якімсь там 35-й, 36-й, там, ці 54-й год, неважна які, і ты як акцёр. Вось. Але ты разумееш, што ёсць што. Я, дарэчы, выкладаючы онлайн заняткі і працуючы там, і гаворачы і пра літаратуру, і пра культуралогію, і пра нашых дзеячаў, я адну дзяўчыну падрыхтоўваў па гісторыі Беларусі.
а ёсць даваць это ўсё ў Менску. І там шмат пытанняў, асабліва апошняе пытанне пра сучасную Беларусь, пра Беларусь аптымістычна. І мы пра это гаворым. Я кажу, ну от разумееш, тут трэба сказаць так, бо ты павінна казаць як актрыса, але ты разумееш, што тое. Вот такая рэч, і дзеці гэта разумеюць. Гэта дзяўчына па выніку здала? Здала, она атрымала моцную 8. Добрых поспехаў. І гэта была сапраўды такая перамога. Плюс і ў мяне быў такі дэбют як настаўніка гісторыі. Вот. Таму это так, яна здала, ўсё цудоўна, ўсё выдатна. Таму там дзеці знаходзяцца ў тэатры. Это такі вот тэатр, які трэба прайсці. Васіль, ну все-таки, мы дарослыя людзі, мы можам зразумець. Тут тэатр, тут як бы, калі дзіцё выхоўваецца ў сітуацыі, што оно бачыць, што дарослыя не вераць у тое, што кажуць, тут дзесьці для галачкі, тут прымусова, тут лепей прамаўчаць. Ну гэта ж неяк адбіваецца на дзіцяці, што он з дзяцінства ведае, ага, ну тут можна і схлусіць, тут можна... Так мы ж з вами так же жылі, мы все это бачылі цудоўна, што ў школе адно, а бацькі кажа другое. А мой дзядуля мог вогуле казаць трэці, які жыў у заходняй Беларусі і бачыў, як прыходзілі немцы, як затым бальшавікі і гэтак далей. Я памятаю, калі я быў у дзіцячым садку, нас вывозілі на такія невялічкія парады, і мы павінны былі крычаць, это быў год 84-5, слава там чагосьці, слава. А у нас быў хлопчык Слава. Я подумал, вот класна Славу. Его на весь район, на всю Курасоўшчыну кажуць Слава. Я вот Вася. Кричали б Вася. Там не кажуць Вася, только Слава. І мне было тады крыху крыўдна. Вот я памятаю, это быў мой опыт удзелу у таких вот парадах, што мне тады было пачуццё крыўды. Хай такое будзе пачуццё крыўды, якое хутка мяне, і хай ведь гэты тэатр таксама хутка мяне, а это не за гарамі. Няхай той тэатр скончыцца, але хочам вярнуцца да вашага тэатру, да тваёй непасрэдна працы. Распавядзі, калі ласка. Мы ведаем, што ў цябе ёсць онлайн-курсы, калі гэта я правільна магу назваць, што ты вучыш подорожничать по Беларуси. Распавядзі, калі ласка, про гэта. Глядите, я рассказываю детям, это и групповые занятки онлайн, и индивидуальные, я рассказываю сапраўды про Беларусь. Мы берем які-нибудь город, например, там Новоградок, и починаем по этому Новоградку просто обмацывать его з усіх концов. Конечно, история, что это столица Великое княжество Литовское першае. Затым пераходим, гуляем по его вулачках. А что было тут? А калі побудавана гэта водонапорная вежа? А что было тут? А тут майстэрня мастака Качана. А калі была побудавана? А мастак Качан, а вось яго мастацтва, а вось яго жывапіс, графіка і гэтак далей. А вось тут рэстаран, а это імя Адама Міцкевіча. А хто такі Адам Міцкевіч? І пачынаюцца розныя такія культуралагічныя рэчы. Вот зусім нядаўна я пачаў серыю пра Менск. А як расказаць пра Менск? Я вырашыў па станцыях метро. Мы вандруем зараз пакуль ад Інстытута культуры, плошча Леніна, ну так она, на жаль, называется, і дошли до Кастрычніцкай, учора была плошча Перамогі. А калі да Кастрычніцка, хто архітэктор? Юрый Григор'еў. А што ён зрабіў? А вот такія страшныя будынкі, напрыклад, Інстытут культуры. А што ён яшчэ зрабіў? А, у Сурганова 42, там майстэрня мастакоў. А якія там былі дзеці-мастакі? Некалькі заняткаў пра Кашкурэвіча, пра Алену Лось, пра Гаўрылу Вашчынку, вот, і шмат пра каго. И так атрымліваецца, што вот мы рассказываем про такі Менск, дзе ёсць крыху архітэктуры, тэхнікі, мастацтва, паэзіі, літаратуры. А, і недавно гаварылі, напрыклад, там была майстэрня Анатолія Нікейчыка. Анатолий Никейчик разом з архітэктарам Леонидом Левиным, Юрыем Градовым, яны ў 70-е, 60-е колькі пабудавалі пафасных, монументальных помнікаў, прысвечаных менавіта перамозе над нацызмам. І прысвечаных таму, што трэба працягваць ненавідзець таго ворага, якога мы перамаглі ў 45-м. І яны глядзелі гэтыя пафасныя скульптуры, і мы іх аналізавалі. Што тут праўда, што неправда, і гэтак далей. І дзеці ўсё цудоўна разумеюць. Васіль, яшчэ одно пытанне ў нас літаральна засталося, тому што мы сёння пытаем у нашых гледачоў наконт падарожжаў, куды, што, якія планы. Як бы ты параіў? Ну, ёсць адзін уикенд, адныя выходныя ў сям'і. Куды ў Беларусі? Так. У Давыдгарадок. Давыдгарадок – гэта тое месца, дзе я нарадзіўся, і гэта лепшае мястэчка ў Беларусі. Там самая унікальная архітэктура за тымі сонцамі. Там старадаўняя юраўская царква, якой захапляўся Владзімір Караткевіч, царква 18 стагоддзя, пабудаваная в апошнія гады існавання Рэчы Паспалітай. Там цудоўны брук, там выдатныя людзі, кветкі, там все расце, там мацісаўскія колеры. Толькі ў Давыдгарадок на выходныя атрымаеце масу шыкоўных эмоцый. Толькі туды.
Спадарства, калі раптам не пашчасціць вам трапіць у цудоўны, фантастычны Давыд гарадок, заўсёды ёсць горадня, куды мы таксама запрашаем. Альбо записывайтесь на мои онлайн-заняткі, я вам покажу Давыд гарадок, іншыя мястэчкі на сваіх уроках. Усю інфармацыю нашай калегі падпішуць, спадарства глядзіце ў стрыме. Все будзе. Васілю, дзякую вялікі. Дзякую вам. Спадарства нагадваю, Васіль Дранько-Майсюк, даследнік літаратуры, драматург, тэатральны рэжысёр і папросту цудоўны чалавек і вялікі сябра Белсату з намі. Дзякую вялікі, файнага дня. Дзякую, Васіль. Ну што, вы паглядзіце ўжо ў каментарах, напісалі іншыя людзі, куды б яны паехалі. Вы далучайцеся, пішыце, вось, напрыклад, у гародню ці ў Давыд гарадок. А калі вось вы нешта любіце, то падтрымайце гэта рублём, далярам, ну, ці еўра. Беларусы любяць чытаць па-беларуску і ахвотна скідваюцца на выданне кніг па-беларуску. Рэкорды кніжнага краудфандинга, а таксама выданні, которые сёння варта падтрымаць, у нашай рубрыцы Хрысціны Дробыш. Беларусь, 2018 год. На краудфандинговой платформе Ули распачынаецца збор на выданне кніг нобелеўскай лаўрэаткі Святланы Алексеевич на беларускай мове, без цэнзуры. Збор стаў рэкордным для беларускага крауда. Сабралі амаль $100 000. Краудфандинг – гэта калі ёсць ідэя, а ўсе, хто хоча яе падтрымаць, скідваюцца грашыма. Не абавязкова вялікімі, тут важная кожная драбніца. Аўтары ідэі, як правіла, раздаюць цікавыя плюшкі за ваш унёсак. На сёння ў беларускай прасторы існуе хіба адна такая платформа, куды можна прынесці ідэю альбо прагаласаваць за праект капейчнай – gronka.org. Расказваю, якія кнігі выйшлі дзякуючы вашай падтрымцы. Зборнік апавяданняў «Гвалт» Александра Чарнухі. Другая кніга міністра сепультуры. 10 апавяданняў, якія балансуюць на мяжы гіперрэалізму і фантазіі, апісваюць рэальныя падзеі і магчымыя сцэнары, і пры гэтым з'яўляюцца вельмі актуальнымі для кожнага беларуса і беларускі. Дарослая кніга з малюнкамі ад Таісіі Чарнухі. Помніце гісторыю пра немца, які выкарыстоўваў працу беларускіх палітвязняў для вырошчвання цыбулі? О, там пра гэта таксама ё. Кніга пра музычны фальклор старавераў Беларусі. Глыбока паважаная мною даследчыца, этнамузыколог Вольга Барышнікава сабрала ў 100 старонак 45 нотных і тэкставых транскрыпцый песень з навуковымі каментарамі, архіўнымі фотаздымкамі, дэшыфроўкамі экспедыцыйных гутарак. Уявіце сабе? Макс Шчур. Спроба эксперыментальнага канструявання сябе. Скарочана – секс. Сам аўтар вызначае жанр кнігі як мэм у гары. Дзеянне кнігі пачынаецца ў 1910 і заканчваецца ў 2006 годзе. Гісторыя сям'і беларускіх партызан і аргентынскіх рэпатрыянтаў. Не савецкае дзяцінства ад перабудовы ў асобна ўзятай школе да стварэння першага рок-гурта. Кнігі пра ножны шпурляк на Аршаншчыне. Вы нагул ведаеце, што такое ножны шпурляк? Гэта футбол. Журналіст Артём Сізінцаў пачаў пісаць гісторыю ножнага шпурляку на Аршаншчыне яшчэ ў 2011 годзе. Абсалютная большасць кніг пра спорт у Беларусі пішацца на чужой мове, праз чужаземны погляд. Настаў час змяніць сітуацыю. І Артём пачаў. Сёння чакае нашай падтрымкі і выданне вялікай кнігі прозы Сергея Календы «Пан проза». Там будуць і мае любімыя балтыйскія шкарпэткі. Я пасля гэтай кнігі ўвогуле не магу раўнадушна глядзець на ўсе шкарпэткі, якія сустракаю ў горадзе. Беларускія калыханкі з нотамі, тэкстамі і тлумачэннямі. Серыя дзіцячых кніг з матыватарамі чытаю сам сабе. Некалькі кніг з рэцэптамі ад Алесі Княжевіч. Пра гэта было ў асобным выданні. Аўдыёверсія кнігі Максіма Знака «За Камерон» і гэтак далей. І гэта не ўвесь спіс, бо папросту не ўлазіць усё ў эфірны час. Гэтыя кнігі выйшлі выключна дзякуючы таму, што нехта закінуў ідэю, а нехта яе знайшоў і закінуў капейчыну. Таму заходзьце на gronka.org і падтрымлівайце сваё. Тут у нас за кадром уже тут смех задорны, а у мяне голас дрыжыць, тому што спадарства зараз будзе небяспечны нумар, бо ў нашай студыі Ганна Маклакова, інструктарка йогі, і не папросту йогі, йогі па-беларуску. Ганна,
Што, вітаем цябе і, ну што, штосьці будзем паказваць, я так разумею, сёння. Вітаем, Ганна, і слухайце, мне так хочацца зрабіць ось так, таму што Валер, мы яго вельмі доўга уламвалі, і ён пагадзіўся такі вам дапамагчы. Неправда. Пагадзіўся, што ён будзе вам сёння дапамагаць, каб вы нам распавялі пра йогу па-беларуску, увогуле паказалі, магчыма, асаны, гэта... Я веду гэта слово, асаны. Ну, тут людзі ведаюць, а пагадзіўся чамусьці Я ведаю, але буду глядзець, усё, вся моя ўвага. Ганна, як вогуле, што гэта такое? Йога па-беларуску, як гэтым... Ну, йога па-беларуску гэта звычайная йога традыцыйная, але я праводжу ее па-беларуску, так? То бок, так як я вучылася ўжо ў Польшчы на інструктарку, то, на жаль, калі я скончыла толькі курс, мне не было магчымасці пачынаць праводзіць йогу па-польску. Вось. І я вырашыла, што, ну, была не была, давайте будзем рабіць на той мове, на якой я могу. Ганна, мы ведаем там з кіно, з рэпартажаў з Азіі, там рознага ўзросту людзі, а што вось да нашага рэгіёну? Гэта йога, гэта все-таки больш для маладых ці ўжо вот для... Для ўсіх. Ведаеце, я думала вчора, якраз акурат перад тым, як заснуць, ляжала і думала, што ж адказаць вам на гэта пытанне. І ў мяне ёсць дастаткова жорсткі жарт на гэты конт. Ён можа кагосьці пакрыўдзіць, а можа быць і не. Калісьці ў Менску яшчэ я была на майстар-класе, і мне спадабаўся падыход, а ці не позна мне пачынаць йогу? Спыталіся ў інструктара, который праводзіў гэты клас. І ён гаворыць, ну вось станьце вось так, сядьце так роўненька і выпрастайце рукі перад сабою. Калі крышка труны вам перашкаджае... Ой, у меня не разгибается. Затесная труна. Не перашкаджае. Калі крышка труны вам не перашкаджае, то гэта значыць, што не позна абсалютна. Нікому не позна. Ёсць абсалютна для розных узроўняў. Зараз ёсць йога для дзяцей, ёсць йога для старэйшага ўзросту. Галоўнае гэта што? Не, ведаеце, як не прыгаць і не ныраць туды вось з усёй... Добра, дзеці, для нашага пакалення, для спіны. Вот нам, вот мне важно для спіны. Што трэба рабіць? Што, як? Вот, можам вот показаць? Я могу ўжо... Калі ласка, так. Я могу нават побач, калі Я буду глядзець, назіраць. І запамінаць, так. І радавацца. Вы можете сесці. Вот так я яшчэ могу. Так, окей, сесці на пяткі. Вось так, можете сесці на пяткі. Ага, вот так, добра. Ага, окей. Опа. Супер. Класс. Можете руки поставить вот так, в таком положении? Конечно. Класс. И с выдохом злучить. С вдыхом развесьте, с выдохом злучить. Это пиджак. Я разумею. И с выдохом Пакуль што выглядае, падаецца даволі лёгка. С выдохом. Як, Валер? Вот, у меня супер форма. Только живот втягивать цікавато. Окей, класс. Глядите, теперь можно поспробовать завести вот так долони злучить у замок, да, и на потылицу покласть. Ага. И с выдохом стараться скруглиться у спине, а с вдыхом грудная клетка тягнется уперед, и вы выпростовываете. Супер, с выдохом. А я так, до речі, роблю. Я не ведав, що це йога. С вдыхом. И с выдохом. Оказывается, я займаюся дома йогой. И с вдыхом. Клас. Клас, што ще? А потым можна асцярожна, толькі глядзіце, так, ёсць такія штукі, як мы стараемся выгінацца, ісці вось у такі прагін, так? Але тут важна не канцэнтравацца на грудной клетцы, так? То бок, на спіне. Вось ведаеце, так, а паступова адкручваць копчык, паясніца, грудная клетка, а потым з выдыхам паступова скругляцца, з удыхам. Ніколі з мяне ще вот такого публічна деда не рабілі. Это не хрусціць. Гэта ў мяне, давайте скажем, што гэта ў мяне. І з выдыхам. Добра, у меня троху ноги зацікли. Я разумею. Давайте. Добра, а слухайте, по-перше, Валер, віншую, ти вже сапраўдны йог, мне падаецца, спіна добра? Ужо дзен. Я ўжо йог. А наколькі я разумею, ёсць же розныя практыкаванні, там, вось, для спіны, для пахудання для сябе, пазней асобна у вас возьму контакты і абавязкова гэтым скарыстаюся. Но вось гэта насамрэч так даволі, я прызвычаілася да йогі, што ёсць нейкія такія цікавыя выразы, як называюцца тыя ці іншыя позы. Хатха, я веду, хатха. А па-беларуску, як вы ўвогуле да гэтага прыйшлі? Як гэта вось вывучалася па-беларуску? Гэта вы нейкія слоўнікі шукалі? Ну...
Слухайте, так, я запитувалася у мовознаўцаў, ну, у сэнсе у людзей, якія праводзяць курсы па-беларуску, якія-небудзь анатамічныя слоўнікі ці справачнікі дзеля таго, каб разумець, як называюцца пэўныя часткі цела, таму што мы ведаем там рукі, ногі, і гэта як бы ўсё, галава, і шыя, як бы так. Перыядычна гэтага і хапае. Так, вось, але тут трэба было і, ну, ведаць нешта больш. Акрамя вось там рукі, ногі, галава. Вось. Таму пыталася пра гэта. Таксама мне дапамагла ў нейкі момант дзяўчына, якая праводзіць ува Вроцлаве «Мова на нова». Яны праводзілі рубрыку на сваім курсе і менавіта збіралі вось такія, як называюцца, асаны пэўныя, так? Таму што як бы мы можам называць іх звычайна, так, як яны называюцца ў йозе, на санскрыце, але таксама як бы амаль што кожная асана, яна як бы да нейкага жывёлы, так? Сабака мордаю ўніз, мы ўсе ведаем, так? А я заўсёды думала, што гэта сабака пысы ўніз. Ведаеце, так, фейс, так, там менавіта з ангельскай мовы гэта down facing dog, вось, але я шукала, і мне як бы вось, ну, мне падыходзіць, і я карыстаюся гэтай. Мая каліжанка карыстуецца менавіта вось пысам. А якія, што яшчэ, акрамя сабакі, пысы, што яшчэ ёсць? Слухайце, ну ёсць поза дрэва, так, ёсць поза яшчура, вось, ёсць поза свечкі, то бок ёсць розныя, ёсць поза гары, поза дзіцяці. А, гары гэта... Вось так, гэта не складана. Не, гэта дрэва. А мех з бульбай ёсць? Я думаю, што ў новай эдыцыі. Это ў новым сезоне. У новым сезоне. А штосьці, можа, прыдумлялася сваё, вось, акрамя вы там кансультацый? Слухайце, я, насамрэч, нічога супер не прыдумляла. Я стараюся карыстацца толькі традыцыйнымі нейкімі такімі рэчамі. То бок, калі зараз, гаворачы пра то, як йога развіваецца, мы ўсе ведаем, што ёсць йога традыцыйная ў Індыі, і яна была прыдумана, то бок усе гэтыя практыкаванні, яны былі прыдуманы не дзеля таго, каб мы там былі моцнымі і гэтак далей. Яны былі прыдуманы дзеля таго, каб людзі вельмі доўгі час маглі сядзець у пазіцыі медытацыі са скрыжованымі нагамі, так? То бок гэта не было такое, што у Індыі ўсе такія, мы будзем усе гнуткія, моцныя, стаяць на руках, там, я не ведаю, на галаве, а было менавіта дзеля таго, каб людзі доўгі-доўгі час, то бок гадзіны маглі сядзець у медытацыі. Вось, і для таго, каб цела проста не балела, не балелі калені, не балелі ногі, не балела спіна. Во-во. І ўжо ногі. Мы пакажам табе наступнае практыкаванне. А вось ёсць тыя, хто займаецца спортам, хтосьці абірае для сябе больш такія моцныя гантэлі падымаць, а хтосьці абірае йогу. А каму падыходзіць варыянт усё ж такі больш йога? Для каго гэта? Хто не можа падымаць? Я не люблю падзяляць гэта, таму што йога гэта не дзеля таго, каб схуднуць там ці набраць форму. Набраць форму альбо схуднуць гэта такі бенефіт, так? То бок гэта проста такі класны поінт, які ты атрымліваеш, калі пачынаеш займацца йогай. Вось, але ўсё ж такі, калі мы гаворым пра ўмацненне нашых цягліц, спіны, зноў жа таксама, да, то бок у йозе ёсць звычайнае практыкаванне дзеля таго, каб мы маглі разгрузіць, загрузіць, расцягнуцца, напружваць, так, можна было выпрастоўвацца і гэтак далей, але я б не параўноўвала тут, так, то бок няма такога, што камусьці падыходзіць йога, а камусьці падыходзіць мацоўня. Ну, няма такога. Я такімі не карыстаюся такімі вось. Ну, а вось такім чынам, калі гэта для ўсіх, то бок можна перад качалкай, пасля качалкі, як падчас качалкі, зайшоў там пакуль гантэлі, як далучыцца? Куды, дзе, што? Як далучыцца да йогі па-беларуску, да мяне, як далучыцца? Я ўжо хачу кантакты, хачу з Валерам пойдзем, будзем на групавыя заняткі хадзіць, парныя. Слухайце, у нас, ну, я асабіста, я праводжу індывідуальныя практыкі, вось, там, дзе я жыву, у Гданьску, я арендую студыю, праводжу йогу па-беларуску, звычайна, што ў некаторых студыях я праводжу йогу па-польску, таму што мы жывем у Польшчы, не будзем забывацца на гэта. Вось, то бок, можна знайсці ў мяне на старонцы ў Інстаграм, таксама я праводжу і ўжо год споўніўся йога-клубу онлайн, то бок можна далучыцца, у нас ёсць розныя ўзроўні абсалютна, у нас няма такога, што вы прыходзіце і мы адразу стаім на галаве сёння, так? Мы пад відэа таксама там спасылкі ўсе змесцім, но важна сказаць, што гэта платна. Гэта платна, конечно. А то гэта платна. Вельмі часта пра беларускае, это як валанцёрства. Тутака стала платная. А яшчэ вельмі важна сказаць, што гэта онлайн, то бок і таксама з Беларусі, калі вы глядзіце нас Беларусь, таксама далучайцеся. Ганна дапаможа вам і
вашай спіне. Так, абавязкова дапаможам. Да, насамрэч гэта ініцыятыва была менавіта йога-клуб, ён быў такі, ведаеце, пачынаўся з бясплатнай акурат такой трыал-версіі, вось, але потым мы вырашылі пачаць з мінімальных нейкіх коштаў, і зараз ужо год, у чэрвені акурат, вось 1 чэрвеня быў год, як мы выйшлі у такое самастойнае плаванне ўжо, я бы сказала. Так. Таму далучайцеся. Клас. Дякую вам вялікі. Дякую вялікі і за сённяшнія заняткі. Калі ласка, звяртайцеся. Хвілінку ганьбы. Калі ў наступны раз прыйдзеце да нас на эфір, то ўжо абяцаю, Валер, ужо буду я рабіць і жураўля, і дрэва, і сабака пысай, альбо мордай ўніз. Ты на мне крыж поставила? Не. Можа, у мне яшчэ ёсць шанец. Можа, наступны раз Валер стане на галаву. Па-за эфірам дамовімся. Дамовімся. Дякую вялікі вам, Ганна. З намі была Ганна Маклакова, інструктарка йогі. А вы ўсё яшчэ пішыце каментары, як вы плануеце адпачываць гэтым летам, куды вы паедзеце, можа быць, на музычны фестываль, напрыклад, на фестываль тутак. Запрашаем. Сядайце, спадарства, ў позу лотаса, адкрывайце свае календары, натуйце, бо ўжо зараз у нас будзе афіша самых цікавых беларускіх падзеяў, якія варта наведаць вось у гэты найбліжэйшы тыдзень. Наста Печанькова ўсё спраўдзіла, ўсё расшукала і ўжо зараз распавядзе. Яшчэ не вызначылі, чым заняць найбліжэйшыя дні, вось некалькі цікавых імпрэзаў у Беларусі і за яе межамі. У Менску у Цэнтральным доме афіцэраў увечары пакажуць спектакль «Мама – это призрак» і мы пажэнімся. Гэта лёгкая камедыя для дарослых пра каханне, сямейнае чаканне і канфлікт дзяцей і бацькоў. Гісторыя пра маму, якая клапоціцца пра асабістае жыццё сына, раптам ператвараецца ў сапраўдную містыку, калі з'яўляецца прывід ягонай былой нявесты. Таксама ў сталіцы да 21 чэрвеня працуе выстава скетчбукаў у Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў. Тут можна пабачыць каля 230 творчых альбомаў аўтараў з розных куткоў Беларусі. Свае працы паказалі як прафесійныя мастакі, гэтак і аматары розных узростаў. Самаму малодшаму з іх 13, а старэйшаму 68. Пераносімся ў Польшчу. У Варшаве 26 чэрвеня адбудзецца канцэрт «Падгайская грае падгайскую». Кампазітарка і арганістка Вольга Падгайская выканае ўласныя творы разам са скрыпачкай Лейлай Акберавай. Уваход на канцэрт вольны. А ўжо 27 чэрвеня ў Варшаве ініцыятыва «Мальдзіс» запрашае на арт-кавярню з мастацтвазнаўцам Дмітрыем Салодкім. Госці сустрэчы даведаюцца пра жыццё і творчасць мастака Восіпа Любіча, нарадзінцы агародні, які атрымаў прызнанне ў Еўропе, але застаецца малавядомы на радзіме. А ў польскай Лодзі 19 чэрвеня адкрылася выстава беларускай мастачкі Сашы Вялічкі, выкліканая на дыван. Праект распавядае гісторыю беларускіх жанчын, зняволеных паводле палітычных справаў, праз мастацкія аб'екты і фатаграфію. Выстава будзе працаваць да 12 ліпеня ў межах міжнароднага фотафестывалю. А для жыхароў і гасцей Нямецчыны ёсць добрая нагода сустрэцца з адным з самых вядомых сучасных беларускіх аўтараў. Саша Філіпенка запрашае на адкрытую размову пра ролю літаратуры у час, калі рэальнасць усё часцей нагадвае антыутопію. Пагаварыць пра кнігі, мову і свабоду слова можна будзе 25 чэрвеня ў Кёльне і 27 чэрвеня ў Эссене. Выбірайце падзеі на свой густ і да сустрэчы праз тыдзень. Мы тут, Ярослав тут. Ярослав принес ваши комментарии. Давайте, что там написали? Написали, что Валер прихожу. Подписываемся. Ніяких сумнівів. Это мой звичайний стан. Дякую. Пишуть ви, що, мабуть, у Париж собрались ви, не? До речі, у Парижі не був. У Франції був, у Париж не за... Треба з'їздити, дякую за ідею. Як у Парижі рибалка. Вот заедем, вот, уже опрануты. Далей. Так само вам падтрымку і солідарнасць. Вось вы казалі, што нікуды ні на якія там вакацыі не едзеце, і пішуць таксама, што я таксама ўсё лета буду працаваць. Мора працы і гора працы. Это хтось з редакторов Белсатову? Можа быць. Ой, драженькі, я калі што адпачну за вас. Прымаю гэта на сябе. Добра. Яшчэ такая была, ведаеце, такі
Каментар. З'ездзіце хто-небудзь у Таиланд, потым раскажыце, ці варта, ці не варта туды ехаць. І адказ на гэты каментар. Запытайцеся ў гурта Би-2. У іх там цікавыя прыгоды адбыліся. О, так, это про турму угаворка. Так, да, таму... Ну, у Таиланд таксама, дарэчы, можна з'ездзіць. Просто гэтую небяспеку асцярожна мінуць. Заўсёды, хто асабліва за мяжой, у каго ёсць недаразуменне з цяперашнім рэжымам у Беларусі, спраўджвайце, ёсць спісы краін, куды бяспечна, куды небяспечна ездзіць беларусам, абавязкова. Альбо ездзіце проста па Беларусі, таксама ў Беларусі вельмі шмат Вось, месцаў. да гэтага мы і пяройдзем зараз. Апошнія гады вандруем па Беларусі. Гервяты, Браслаў, музей, сядзіба Францішка Багушевіча, Агінскага. Гэтым летам яшчэ не вырашылі, куды паедзем, але варыянты ёсць. Можа, ёсць прапановы, куды паехаць яшчэ ў Беларусі? Валер, 3, 2, 1. Городня. Городня, гаспадарства ў Беларусі процьма цудоўных месцаў, як Васіль, наш цудоўны сябра, гаварыў, Давыд гарадок, таксама едзьце. Абавязкова заязджайце, прырода, цудоўная прырода, азёры, рэкі, лясы, што пячора ў Беларусі ёсць, вадаспады ёсць, усё на свеце. Ездзіце і за нас таксама. Ездзіце і пішыце каментары, дзе вы былі, пішыце пад гэтай трансляцыяй, нават калі яна скончыцца. Мы ўсё прачытаем, і Яраславе нам перадасць, куды вы там збіраецеся па Беларусі ездзіць. Дзякуй вялікі, Яраславе, за тваю працу, за тое, што ты ўсё гэта пазбіраў, нам перадаў. Ну што, неўзабаве нядзельная раніца з Белсатам ужо аддае штурвал эфіру рэдакцыі навінаў. Ну, а мы што? Мы нагадваем вам, сёння купальская ноч, шукайце папараць кветку, в Беларусі яна расце, дарэчы, это навукоўцы пацвердзілі. Пляціце вянкі, загадвайце жаданні, праз тыдзень уключайце раніцу з Белсатам. Все пункты назваў, которым яшчэ вам песню «Бяжы» ад Наві Бэнд. Бяжыце адпачываць, пака. Не слухайся нікога, крычы, я даю ўсё